Господарства на сувязі з Менску моя калега Галіна Абакунчык. Галіна, вітаю. Распавядзі, калі ласка, што ты бачыла напярэдадні і гэтай ноччу, што адбывалася каля цябе? Добрай раніцы. Ну, перш за ўсё, канешне, пра галоўную падзею адразу. Гэта падзею ў Серабранцы, мікрараёне Менскім, дзе некалькі гадзінаў трывала супрацьстаянне паміж людзьмі і сілавікамі. Яно доўжылася дзесьці каля 5 гадзін з 20 гадзіне вечара і да гадзіны ночы. І як оно выглядала? Маладыя людзі, да не толькі маладыя людзі, там людзі ўсіх узростаў, там жылы мікрараён, там на вуліцах былі ўсе, ад малога да вялікага, і людзі сталага веку. Так ось, яны выйшлі на вуліцы, і моладзь, як больш актыўная, она, конечно, выходзіла на праезную частку, скандавалі лозунги «Веры можем, пирал можем», «Уходи, живи, Беларусь», «Милиция с народом». Пазней яны крычалі фашысты, але пра гэта распавяду. Дык вось, калі яны пачалі выходзіць на праезную частку, туды імгненна накіраваліся сілавікі. Гэта была вялікая колькасць аўтамабіляў з вайскоўцамі, сілавікамі. Это гружаныя крытыя мазы, дзе поўныя былі экіпіраваных міліцыянтаў, аўтазакі, гэта спецмашыны для разгону дэманстрацыяў, мікрааўтобусы, самая розная форма тэхнікі, самых розных выглядаў. Гэта не менш так за 20 адзінак, а можа і больш. Это просто калона, якая на вялікай хуткасці пры перакрытым руху, спыненым поўным руху, неслася з цэнтра горада туды ў тое месца. І адразу міліцыянты ў шчытах, у касках выйшлі і адціснілі гэтую моладзь у двары, нават захапілі групу моладзі, але те, якія прысутнічалі, вызвалілі, яны проста кідаліся туды, каб вызваляць гэтую моладзь. Это ўдалося. І міліцыянты адступілі, але перакрылі вуліцу. Вуліца — гэта праспект Ракасоўскага ў Серабранцы. Это такая буйная магістраль для таго месца і ўвогуле для горада, досыць шырокая, вялікая. І гэткім чынам спынілі ўвесь рух. То есть вся вуліца праспект Ракасоўскага, яна некалькі кіламетраў перапоўненая аўтамабілямі, стаяла некалькі гадзін, 4 ці 5 гадзін. Людзі выходзілі з аўтамабіляў, яны таксама далучаліся да скандаванняў, яны даставалі белчыва-на-белыя сцягі, з'яўляліся ў людзей. І вось гэта доўжылася некалькі гадзін. Міліцыянты стаялі у баку са шчытамі, іхняя спецтэхніка таксама стаялі са шчытамі. Перыядычна яны ляпалі гэтыя шчыты, выбухалі шумавыя іхнія эфекты рабілі вельмі моцныя. Вот просто под вокнамі жылых домоў позна ўвечары гэта скаланалі, просто скаланалі этой выбухи весь мікрараён. То есть там про жыхароў там ніхто натуральна не думае і не разлічвае, што ёсць такія людзі, як жыхары. І гэта доўжылася да тае пары, пакуль, відаць, не прыбыла дапамога і не акружылі людзей з 4 бакоў, можна сказаць. З боку дарогі, з 2 бакоў і з двароў. Яны заехалі з двароў і дзесьці ўжо каля гадзіны ночы яны пачалі наступ, сціскаць людзей з усіх бакоў, і такім чынам, хто не паспеў выбегчы з гэтага атачэння, то іх натуральна затрымлівалі. І вось такім чынам была раздушаная гэтае супрацьстаянне, але яно было такое вельмі актыўнае, вельмі эмацыйнае і вельмі такое імпэтнае, энергічнае вельмі. Бо людзі вельмі шмат скандавалі, от калі пачаўся наступ, скандавалі фашысты. Ну, з таго месца туды было не даехаць і не дайсці, толькі дайсці, не даехаць было перагароджана, это адназначна для того, каб, відаць, не пад'ехалі нейкія людзі з іншых мікрараёнаў на падтрымку. І вось хіба ўжо ў гэтай сітуацыі нейкая была, такі, аптымістычны нейкі сімвал, што ли, калі ўжо даводзілася адтуль выходзіць пехатою некалькі кіламетраў, можа, каля гадзіны ночы, па вуліцах ішоў аўтобус, гарадскі маршрутны аўтобус, які спыняўся на кожным прыпынку, падбіраў апошніх мінакоў, і з дзвярэй гэтага аўтобуса з кіроўцы на ўсю магутнасць, на ўсю вуліцу гучала перамен. Это вельмі
падбадзёрвала людзей, яны віталі гэтага кіроўцу і віталі знакамі перамогі і так і дзякавалі яму. Ну і можа быць колькі слов яшчэ, як выглядаў горад. Цэнтральная частка яшчэ ад 8 вечара яна ўжо выглядала вымерчай проста, таму што было зачыненае все, што можна зачыніць, і крамы, і месца адпачынку, кавярні, клубы. Цалкам усё было зачынена, рух перапынены, і таму але моладзь все роўна прагульвалася, моладзь спынялася, адна з адной размаўляла, казала, дзе што адбываецца, перадавалі інфармацыю з вусна ў вусны. У звязку з тым, што паралізавана всякая сувязь, інтэрнэт, то людзі адзін аднаму распавядалі, дзе што адбываецца. І тое ж саме адбываецца ў транспарце. Тыя людзі, якія едуць у транспарце, выпадковыя людзі, якія звычайныя гараджане, увесь час паміж сабой размаўляюць пра гэта, расказваюць адзін аднаму то, што не ведаюць, абураюцца. Я не чула ніводнага слова абурэння з боку пратэстоўцаў, але вельмі шмат абурэння на дзеянні ўладаў, на вынікі выбараў, на дзеянні сілавікоў. І адзін чалавек, які ехаў побач са мной, ён раптам захацеў падзяліцца таксама сваімі ўражаннямі, вельмі таксама быў абураны, і пасля сказаў, што ягоны сын з'яўляецца супрацоўнікам спецназу, якраз што кантрактнікам. І ён кажа, што яго ўжо няма дома з 25 ліпеня, не ўсе на казарменным становішчы, жывуць там у казармах, ва ўруччы, дзе месціцца гэты спецназ. І акрамя таго, у Мінск зведзеныя усе роды войск з усіх розных рэгіёнаў Беларусі, у тым ліку памежнікі нават. Это з ягоных словаў, са словаў ягонага сына. Ну, я только хочу сказаць, што я за ўвесь час самых розных падзей, які адбываліся ў Мінску, сілавых, я не бачыла столькі разнастайнай формы сілавікоў, якія ёсць зараз. Это акрамя звыклага спецназу, чорны вопратцы, гэта зелёныя і з плямамі, і без плямаў, і нават цяжка іх усе пералічыць. Гэта азначае, што сапраўды тут сабраныя вайскоўцы з самых розных родаў войск. І у тых месцах, дзе менш бачня у Мінску, цэнтральнай частцы, напрыклад, каля плошчы Незалежнасці, напрыклад, ёсць там такія масты, яны полностью запоўненыя спецтэхнікай. Это дакладна гаворка вядзецца пра десяткі, 2-3 десяткі грузавікоў менавіта з вайскоўцамі, ізноў жа розных аўтамабіляў спецыяльных, бо бачна, гэта не будаўнічая тэхніка. І такая ж самая колькасць стаіць каля палаца спорту, дзе просто стаяць кардоны і весь час правяраюць людзей, там сумкі і гэтак далей. Так же само стаіць каля плошчы Незалежнасці з другога боку, каля праспекту. То есть все это кажа про тое, што улады больш ніякага дыялогу з народам не засталося, кроме як сілавога. Дзякую, Галіна, за гэтую інфармацыю. На сувязі была Галіна Абакунчык з Менску. Яшчэ будзем звязвацца з нашымі калегамі, якія адважна працавалі падчас супрацьстаянняў дэманстрантаў з міліцыяй і іншымі сілавікамі, якіх ужо часам называюць слабавікамі, таму што учора, як і ў папярэднія ночы, сілавікі неаднаразова адступалі ад дэманстрантаў, нават кідалі затрыманых. Людзям удавалася адбіць затрыманых, у міліцыянтаў ляцелі камяні, сметнікі. Таксама былі у маніфестантаў у мэтах самаабароны ад гэтага гвалту, ад гумовых куляў, ад гэтых вось гранатаў. Людзі таксама ўжо бяруць палкі, бяруць кійкі і проста пачынаюць адбівацца ад людзей, якія паводзяць сябе як бандыты. У тэлеграм-канале таксама з'яўляецца шмат інфармацыі асабістай пра сілавікоў, пра іхных родзічаў, пра адрасы, гэта ўсё натуецца. Але тут хацелася б звярнуцца вось да тых вайскоўцаў і нават міліцыянтаў, спадарства. Мы адзін народ. Падумайце, каго вы абараняеце? Вы абараняеце аднаго чалавека, якога ўвесь народ падазрае ў злачынствах крывавых. Ужо пралілася першая кроў. 2 смерці ўжо ёсць на вашым сумленні. І каго вы абараняеце? Старога чалавека, які з папярэдняй нейкай савецкай такой страшнай калхознай эпохі учапіўся пальцамі за трон, і вы гатовы дзеля гэтага забіваць людзей нармальных. Будьце вы
будьце ж вы нармальнымі людзьмі. Таксама ў тэлеграм-канале ёсць у тэлеграме ёсць такі канал, завецца Героі Беларусі, імена і заслугі. І вось тут публікуюць таксама інфармацыю пра вайскоўцаў, міліцыянтаў, якія уласна пабачыўшы ўвесь гэты гвалт, усе гэтыя рэчы адмовіліся, падкрэсліваю, адмовіліся выконваць злачынныя загады, як, напрыклад, кінолаг Віктор Шарковіч, які пасля 7 гадоў адкрыта напісаў, што адмаўляецца выконваць злачынныя загады. Альбо, як, напрыклад, капітан Емельянаў Ягор, які таксама адмовіўся, проста публічна адмовіўся выконваць злачынныя загады. У Берасці міліцыянт зняў шлем і таксама адмовіўся біць людзей. Спадарства, ад вас цяпер вельмі шмат залежыць. Ад вас залежыць будучыня Беларусі, будучыня наступных пакаленняў, будучыня народу. Пераходзьце, будьце з людзьмі, пераходзьце на бок народу. Спадарства, ізноў такі, некалькі кадраў, на жаль, ад тых людзей, якія не хочуць быць вернымі прысязе, не хочуць шанаваць Канстытуцыю і не хочуць шанаваць свой народ. Калі ласка. А что делают? А, там гайцы стоят. Чего не выбегают? Вот эксплуатацию первого нового электропоезда О, куда это они бегут? Тихо, тихо, тихо. Поехали. Что делают? Что, что делают? Снимай, снимай, снимай. Что творят? Зачем вы? Зачем, Господи? Перестаньте. Зачем? Господи, не надо, пожалуйста, не надо, умоляю, Господи, твари, чтобы сдох. Зачем? Ты видела, они всех вытянули, разбили, да. Что, избили? Вось так, спадарства, гэта ўсё выглядае. Між тым, варта таксама зазначыць, што ў некаторых беларусаў проста ўжо здаюць нервы. Ёсць таксама відэа наездаў нават таксама на сілавікоў. Некалькі выпадкаў было ў сталіцы, калі вось такім чынам зграя амонаўцаў падлятала да машынаў, дубіла, прабачце, біла дубінкамі па машыне, спрабавалі разбіць шкло, і кіроўцаў проста здавалі нервы, і яны хусенька ад'язджалі, паралельна збіваючы ад аднаго да нават некалькіх амонаўцаў на сваёй машыне. Але што рабіць, спадарства, што рабіць? Трэба абараняць сябе, сваю свабоду. Гэта права прапісанае ў законах. Чалавек павінен абараняць сваё жыццё, свабоду, тым больш, калі бачыць, што робіцца злачынства, то чалавек павінен супрацьстаяць гэтаму злачынству. Гэта апраўдана і маральна, і юрыдычна. Пакуль спрабую звязацца яшчэ, зноў-такі, з нашымі калегамі з Беларусі, каб яны падрабязна распавялі, што яны бачылі ў мінулую ноч у розных раёнах сталіцы, а таксама ў розных гарадах. Алесь Папко, вітаю, на сувязі Варшаўская студыя. Распавядзі, калі ласка, што ўдалося пабачыць у гэтую ноч і напярэдадні? Што ж, што мне ўдалося пабачыць у гэтую ноч? Спачатку мы назіралі за тым, што адбываецца у спальных раёнах, у Малінаўцы, Грушаўцы. Людзі проста выходзілі, машыны сігналілі людям, якія стаялі каля станцыі ў метро. Атмасфера была абсалютна спакойная, ціхая, і вось калі мы атрымалі інфармацыю пра тое, што нешта адбываецца у Серабранцы, то паехалі туды. Спачатку мы бачылі сітуацыю на міні-рынку Серабранка, дзе проста пад'ехалі амапаўцы і пачалі зачышчаць, хапаць людзей, адштурхоўваць іх як бы з гэтага скрыжавання на праспекце Ракасоўскага, а затым проста зніклі. Зніклі яны хутчэй за ўсё у напрамку Крамы Палесся, на тым же самым праспекце, ў некалькіх сотнях метрах далей. Калі я пайшоў туды, то убачыў даволі цікавую карціну. Каля сотні жаўнераў унутраных войскаў былі прыціснутыя да сцяны, былі заблакаваныя каля сцяны панельнага дома па адрасе Ракасоўскага 25, каля скрыжавання. І сам праспект быў заблакаваны аўтамабілямі, навокал стаялі сотні людзей, магчыма, да 2000. І
яны вялі размовы, часамі абражалі, часамі пераконвалі гэтых амапаўцаў, і было бачна, што сілы абсалютна нероўныя і што гэтым не амапаўцам, а жаўнерам унутраных войскаў зусім не весела. Адзін з іх паранена яго забрала хуткая, і вось яны апынуліся ў атачэнні ў спальным раёне. Было такое адчуванне, што яны не на сваёй зямлі, у сэнсе, што магчыма іх трэніравалі для разгонаў маніфестацыяў у цэнтры гораду, на шырокіх праспектах, але сітуацыя, калі яны аточаны ў спальным раёне, выглядала абсалютна, як бы так сказать, сюрреалістычна. Людзі былі навокал іх, людзі глядзелі на іх з вакон гэтага самага дома Рокассовскага 25, некалькі чалавек нават залезла на дах. І вось такая сітуацыя цягнулася больш за гадзіну дакладна, і прабіцца ім удалося толькі дзякуючы таму, што былі ўжытыя шумовыя гранаты, аднекуль з'явіліся сілавікі у іншай крышачку форме, у зялёным камуфляжы, які не быў падобны да камуфляжу жаўнераў унутраных войскаў, а таксама ім на падмогу з боку рынку Серабранка прорваўся сіні аўтобус МАЗ з амапаўцамі, і амапаўцы, едучы прямо на колах, на ходзе, стралялі па пратэстоўцах навокал гумовымі кулямі. Дзве дзяўчыны, якія апынуліся побач, былі даволі моцна шакаваныя. Мне ўдалося нават засняць гумовую кулю. Ну, і такіх, напрыклад, гумовых куляў я не бачу, яшчэ это фактычна пластикавы цыліндр, не з гума, а менавіта з такога пластику. І ўжо бачачы, што адбываецца разгон, я асцярожна сышоў з гэтага скрыжавання каля крамы Палесся і пайшоў у бок рынку Серабранка, дзе ледзьве не патрапіў пад іншы разгон, калі я аказаўся у падземным пераходзе і выйшаў на паверхню, то ўбачыў, што навокал мяне зноў сілавікі, якія круцяць людзей. І акурат я і групка мінакоў мы блукалі па гэтым падземным пераходзе, шукаючы выхаду, дзе сілавікоў няма. Мне ў канцы канцоў удалося взять таксоўку і з'ехаць адтуль. Пазней, вось акурат таксіст мне паведаміў пра тое, што на міні-рынку Серабранка збудавалі нешта накшталт барыкады, проста паставілі бакі са смеццем, яшчэ нешта, і такім чынам спрабавалі заблакаваць дарогу. Калі я там знаходзіўся за 1,5-2 гадзіны да вось гэтага разгона, нішто не прадказвала такого развіцця падзеяў. Людзі проста выходзілі часамі на дарогу з чырвона-белымі сцягамі, кіроўцы падыходзілі да іх, віталіся. Это была такая добравольная блакада, якая падабалася як бы усім. Але, як я ўжо казаў, далей я сышоў да крамы Палесся, дзе назіраў гэтую сюрреалістычную карціну, як бы, можна так это было параўнаць з варожымі войскамі, якія апынуліся на нейкай такой у партызанскім лесе, дзе людзі адчуваюць, што гэта іхная тэрыторыя, а вось гэтыя жаўнеры унутраных войскаў адчуваюць, што яны вступілі на непрыемную варожую для іх зямлю. Алесю, таксама была інфармацыя пра тое, што напярэдадні, ну і гэтай ноччу у вось гэтых міліцыянтаў, якія гумовымі кулямі стралялі ў людзей, а таксама кідалі светлашумавыя гранаты, людзі з вокнаў жылых раёнаў кідалі ў іх петардамі. Ці можаш ты гэта пацвердзіць, ці сапраўды, ну, ці сапраўды ты нешта такое бачыў, такі супраціў людзей? Я не бачыў петардаў, якія ляцелі з вокнаў. Адзінае, што я магу сказаць, што вось гэтыя атрады, гэтая рота унутраных войскаў, якая была аточана на Рокассовскага, да іх з аднаго боку падыходзілі людзі, каб нешта ім растлумачыць, казалі, што тут знаходзяцца вашыя сябры, бацькі, народ гэта мы. З іншага боку, некалькі хлапцоў спрабавалі памерацца з імі сіламі, ці справакаваць іх пад прыкрыццём баку са смеццем. Вось яны спрабавалі падысці да іх бліжэй,
часамі кідалі петарды, на што гэты аддзел ўнутраных войскаў яны грукалі шчытамі і гразілі гумовымі кулямі. І часамі, напрыканцы былі ўжыты таксама светлачнога газу. Дзякую, Алесю, сардэчна за гэты каментар, за гэтае сведчанне. На сувязі быў Александр Папко з Менску. І, уласна, будзем далей працягваць звязвацца з нашымі адважнымі калегамі, якія працуюць па сутнасці лезвія не на полі бою, таму што так цяпер выглядаюць кожную ноч спальныя раёны Менску, калі міліцыянты страляюць гумовымі кулямі, а таксама выпускаюць светлашумовыя гранаты па вокнах, па балконах людзям. А людзі адбіваюцца, так як могуць гэта рабіць. Таксама гэта значыць, і нават учора бралі кійкі, каб адбіваць затрыманых дэманстрантаў. І гэта удавалася паспяхова зрабіць. Спадарства, дзякую усім тым, хто далучаецца да нашай трансляцыі, таксама на Ютубе. Нагадаю, што апошнія ночы і апошнія дні у Беларусі назіраюцца проста велізарныя праблемы з доступам да інтэрнэту. Інтэрнэт у многіх людзей папросту адключаны. Але калі нават інтэрнэт адключаны, калі ён не працуе дакладней, можна ўпісаць вось такі адрас сабе ў браўзер, для таго, каб усталяваць праграму VPN. Дакладней, усталяваць VPN, каб абыходзіць блакіроўку інтэрнэту. Трэба ўпісаць пасля HTTP і вось такія лічбы 135.181.47.40. Там з'явяцца тэчкі. Трэба выбраць тэчку для той аперацыйнай сістэмы, якая на вашым кампутары, напрыклад, Windows, найбольш бадай распаўсюджаная сістэма ў Беларусі. На яе клікнуць і ўсталяваць патрэбнае уласна гэтае прыкладанне на кампутар, каб яно запусцілася, запрацавала. І пасля гэтага інтэрнэт павінен працаваць у вас. Што праўда, некаторыя сайты і так адключаныя, у прыватнасці сайт Белсат.eu быў адключаны з тэрыторыі Беларусі яшчэ да таго, як інтэрнэт цалкам знік. Аднак інфармацыя будзе да вас так ці іначай прабівацца, калі будзе прабівацца актыўнае сеціва. Спадарства, вось, калі ласка, гэтыя лічбы распавядайце знаёмым, спрабуйце праз VPN абыходзіць блакіроўку інтэрнэту, каб інфармацыя даходзіла, што ў Беларусі ўжо па сутнасці трэці дзень адбываюцца пратэсты, якія носяць характар часам ужо нават і такога нацыянальна-вызвольнага паўстання. Прынамсі, дзеянні сілавікоў усё часцей нагадваюць дзеянні нейкіх карнікаў, калі людзей ужо не толькі збіваюць, але страляюць па іх в упор гумовымі кулямі. Нагадаю, што практычна на сумленні сілавікоў 2 смерці. Першую смерць у першую ноч пацвердзіў праваабарончы цэнтр «Вясна». Чалавека, мірнага дэманстранта, проста пераехалі аўтазакам, і ён памёр. Другую смерць пра яе паведаміла само Міністэрства ўнутраных справаў у раёне метро Пушкінскае. Напярэдадні менчукі прынеслі сотні, калі не тысячы кветак туды, на месца гібелі гэтага чалавека. Але прыехаў АМОН і пачаў усіх туды не дапускаць. Аднак гэта ўсё адно не ўдалося. Людзі нават учора збіраліся ноччу на Пушкінскай. Спадарства, ўжо зараз даем таксама меркаванні тых, хто выйшаў на вось гэты адважны пратэст гэтай ноччу. Калі ласка. Радуюсь за наших людей. Наконец-то нашелся как бы гадкий, но повод сплотиться всем вместе и показать, что мы не из робкого десятка. Мы не сдадимся. Всем вядома, что тут отбывается. Отбывается трэш, але люди об'ядналися и вышли выказать свои думки. Я не ведаю, пераможем мы ці не, але хай там ОМОНовцы и вышестоящий усатый дядя трошечки пополохают. Бабушки в деревнях говорят, если бы он себе нарисовал 55, люди бы смирились, а 80 никто в это не верит. Это неправда. Ну, по поводу Тихановской думаем, что ее заставили
дать такое интервью. Мы ее поддерживаем и за нее всей душой. Я за мирные все-таки перемены, поэтому неправильно так поступать с народом. Живи Беларусь! Спадарства, таксама заглядаю ў тэлеграм-каналы, дзе вельмі шмат аператыўнай інфармацыі актуальнай. Вось, напрыклад, што піша тэлеграм-канал Нехта Лайф, у якога ўжо 1 300 000 падпісчыкаў. Тэлеграм-канал гаворыць пра агульнанацыянальны страйк, прачытаю ў арыгінале гэтую улётку. Общенациональная забастовка с 11 августа «Не выходим на работу». Законный и безопасный способ протеста. Лукашенко украл наши голоса и объявил себя победителем выборов, наплевав на мнение народа. Мирные протесты недовольных белорусов пытались жестко подавить силовики и военные. Они избивали ногами женщин на глазах у детей и стреляли людям в спину. Убито уже 2 человека. Никаких политических и экономических изменений в ближайшее время не планируется. Мы устали это терпеть и объявляем общенациональную забастовку. Способ протеста закрепленный в Конституции. За нее нас не задержат, а уволить всех невозможно. Наши требования. Первое. Признание Светланы Тихановской новым президентом Республики Беларусь. Второе. Освобождение всех политических заключенных. Третье. Проведение новых честных выборов. Расклейте эти листовки на стенах своих предприятий, подъездах, остановках и других общественных местах. Каналы с информацией в стране можно найти в телеграме Нехта Лайф, Беларусь головного мозга и Моя краіна Беларусь. Сапраўды, спадарства інтэрнэту многіх адключаны, і таму многія людзі, у тым ліку на прадпрыемствах, дагэтуль не ведаюць, што адбываецца ў нашай краіне. А напярэдадні былі страйкі, прынамсі, на 3 прадпрыемствах. Інфармацыя была з Жабінкі, з цукровага заводу, таксама маргарынавы завод у Менску і завод імя Козлова у Менску. На апошні прыехалі сілавікі і пачалі браць, уласна, тых, хто аб'явіў забастоўку. І калі бралі, то рабочыя спрабавалі, адзін рабочы, прынамсі, спрабаваў спусціць колы ў машыне сілавікоў. А вось мы бачым кадры з мінулай ночы, як сілавікі на джипе ганяюцца за машынай нейкай, проста тараняць яе. Дарэчы, гэта не аднаразовы нейкі момант, напрыклад, у горадні учора БТР уехаў у машыну легкавую. У машыне знаходзілася сям'я, у тым ліку 5гадовая дзяўчынка, якая была ўся ў крыві, як кажуць відавочцы, і яе тэрмінова павезлі ў шпіталь. Прытым сілавікі па-хамску адказалі, што гэта людзі самі вінаватыя ва ўсім, і да іх ніякіх прэтэнзіяў быць не можа. Спадарства, сапраўдныя проста карнікі, сапраўдныя карнікі. Лукашенко ўвесь час сказаў, што ў нас няма вайны, але падкажыце мне, і гэта яго нібыта заслуга, але падкажыце мне хоць адну еўрапейскую краіну, у сталіцы якой адбываюцца такія рэчы, вось як зараз у вас на экране. Хоць одну еўрапейскую краіну, дзе на балконы людзям за крыкі супраць улады закідваюць светлашумавыя гранаты. Хоць одну краіну, дзе людзей на прыпынках грамадскага транспарту расстрэльваюць гумовымі кулямі. Няма такой краіны нідзе, спадарства. Беларусь – гэта адзіная краіна, дзе па сутнасці цяпер у сталіцы, якой дзейнічае неаб'яўленае ваеннае становішча, дзе кожную ноч сілавікі змагаюцца са сваім народам. Спадарства, будзем таксама працягваць, спрабаваць злучыцца з нашымі калегамі. Ужо зараз неўзабаве гэта, значыцца, будзем тэлефанаваць. Нагадаю таксама, што вы можаце прысылаць свае смс-паведамленні на нумар, пададзены на экране. Значыць, таксама паведамляюць нам, што ўсё ж такі інтэрнэт у Беларусі час ад часу ўзнікае. У Менску, прынамсі, цяпер ёсць інтэрнэт. Спадарства, скарыстайцеся гэтымі хвілінамі, таму што сапраўды сістэме досыць складана ўвесь час трымаць выключаным інтэрнэт. Яны гэта робяць у другой палове дня і ноччу, калі людзі выходзяць на такія масавыя пратэсты. Таму што адключэнне інтэрнэту каштуе. Гэта блакаванне цэлых галінаў эканомікі, гаспадаркі. Кожны дзень Беларусь траціць велізарныя сумы на адключэнне інтэрнэту. Таму так вось гэта ўсё і адбываецца. Таму пашырайце нашу трансляцыю.
распавядайце, што адбываецца. Таксама нам вось, напрыклад, пішуць з горадні, што нас глядзяць па спадарожніку. Сапраўды, нас немагчыма заблакаваць, таму што мы вяшчаем таксама праз спадарожнік, праз, па сутнасці, космас. І кожны, хто мае талерку, можа глядзець тэлеканал Белсат, і нас немагчыма заблакаваць, нават калі у нас у Беларусі адключаць электраэнергію, калі у вас ёсць удома генератор, то вы ўсё адно зможаце нас паглядзець. Галоўнае, каб быў уключаны тэлевізор і была ўключаная спадарожнікавая талерка. Спадарства, ўжо зараз паспрабую звязацца з нашымі калегамі з іншых гарадоў, апроч уласна сталіцы. Літаральна зараз паспрабуем гэта зрабіць. Пакуль што нам удавалася даведацца пра тыя падзеі, якія адбываліся ў Менску. Нагадаю, што было ноччу супрацьстаянне з сілавікамі. Людзям удавалася адбіваць затрыманых супраць сілавікоў, якія прымянялі гумовыя кулі, ішлі камяні, а таксама кійкі. І што рабіць, спадарства, што рабіць? Трэба чыніць супраціў беззаконню, калі вы бачыце, што вас спрабуюць збіць, затрымаць, папсаваць вам маёмасць. Гэта натуральнае жаданне чалавека абараніць сябе. Тым больш, што міліцыянты парушаюць закон. Яны не тлумачаць, што яны робяць і навошта яны робяць. Яны павінны былі б у тэорыі аб'явіць, чаму яны гэтым займаюцца. Але ніхто нічога не аб'яўляе. Раней, прынамсі, на мітынгах, которые таксама былі цалкам законныя, напрыклад, перадвыбарчыя пікеты, міліцыянты прыходзілі з мегафонамі, казалі, што акцыя не санкцыянаваная, хаця гэта таксама было неправда. Зараз і нават гэтага не робіцца, проста налятаюць як нейкія бандыты і б'юць усіх, хто жывы. А 2 чалавекі ўжо за гэтыя ночы загінула. Спадарства, некалькі дамоў таксама зараз слова апытаным жыхарам Беларусі, калі ласка. Страшно, грустно, обидно, досадно. За что? Непонятно. Потому что люди приходят безоружные. Люди приходят с детьми. Мы никому ничего не делаем. Мы не громим никакие витрины, машины. Вы же видите, да? То есть мы приходим мирно. Почему сюда приезжают 1000 ОМОНовцев, 1000 солдат? И это очень страшно. Страшно не в плане, что я боюсь ОМОНа, а в плане за мою родину. Если нас ждет такое, что будет дальше? То есть диктатура такая военная, страшная, как вот, не знаю, это казалось раньше фантастикой, а теперь оказывается это реально. Это наилепший путь, потому что идти в центр, мне кажется, будет неправильная позиция, потому что яны там подготованы, а мы подготованы тут. У себя на районах мы знаем, где бегчы, куды бегчы. Это амаль немає насилия, потому что мы можем збегчы. И, яны працуюць, мы с семьей проводим добрый час, знайомимся з своими людьми, які живуть, і потім будемо знайомі, і це буде добре. Вітаю, на сувязі Віктор Ярашук, калега з Пінску. Распавядзі, калі ласка, што, ці былі нейкія сутыкненні, ці ўвогуле нешта адбывалася ў Пінску гэтай ноччу? Вітаю вас. Хочу сказать, что этой ночью в Пинску прошла относно спокойно, как вчерашний вечер. Я пошел по городу, поглядел, уже вчера в 18 годинах были зачинены все кафе и крамы в центре города. Людей амаль не было, это нагадывало некий комендантский час. Пройшов людей было столько не менее, навіть, чем в рабочий день зранку. Было вельми шмат ОМОНовцев, вельми шмат машин ездило силовиков. Машин так само простых людей было вельми мало. И так тому прошло относительно спокойно. Да, еще хочу сказать, что была для машин зачинена набережная города, но это уже несколько зон. Вокруг виконкаму вчора так само стояли и автозаки, и АМАП вокруг виконкаму стоял. А были сведчення того, что были одиночные затримания по городу, але ж таких массовых охранений не было. Удалось вчера поразмовлять с несколькими людьми, которые вышли из милиции, и они рассказывали, что уже все там забито,
Тому молодых людей примушают распрануться, глядят, коли нема неких следов того, что было, они удельничали в бойке, то выпускают некому, одразу штраф дают, некого дают позову в суд. Есть несколько мест, но это таких со слов людей, что быцем бы вельми моцно сбивают людей. До сего часа неведомо место, где зник видеооператор портала «Медиаполесье». Вчера весь день директорка и головный редактор шукали и не знайшли. Свідки кажуть, що його вельми моцно збили в міліції під час затримання ще 10-го. І ніде його не можуть знайти ні в больниці, ні в міліції, не кажуть, що його нема. Вельми хвилюються, пошуки протягуються. А так, в основному, більш-менш у Пінську все спокійно. Віктор, калі ласка, нагадай, а як праходзілі мінулыя ночы ў Пінску, першыя пасля дня так званых выбараў, а таксама з панядзелка на аўторак, што адбывалася ў гэтым палескім горадзе? Можно привести такие вот нават лічбы, калі 9 числа было затрымано 80 человек, то 10 и ночь на 11 было затрымано 120 человек. Таких массовых сутычек не было, а лишь люди выходили, молодь выходила. Ну, в Пинску вельми шмат силовиков. Были зачистки микрорайона Луги, района Белярщины. И просто копали молодых людей, сбивали. Вот, и, что тут хлопец пишет, что шли с батькой, 15-летний хлопец, полетели, начали сбивать, он начал кричать, да мне только 15 годов, а лишь в момент сбили. Так само у парку сбили 16-летнего инвалида, хлопца, и сломали ключицу. Просто ехал один хлопец, инвалид, и люди кажут, что по нему было бачно, что он инвалид, лишь подбегли, почали бить. Вот такая ситуация. Ну, массовых таких заколотов, как это было 9-го, Пінського пакуль нема. Масавыя закалоты 9 жніўня, я так разумею, памятаю гэтае відэа, калі пінчукі выйшлі, і былі жорсткія сутычкі з АМАПам. АМАП закидывали нейкімі прадметамі, палкамі. Так это выглядало? Так, было вельми жорстко. Я там, на жаль, там не был, а лишь бачив эти кадры. Вельми моцная бойка была. Но люди кажут, что это все спровоковал АМАП. Уже основная частка людей зашла, и уже молодь собиралась заходить, и их с усіх боков окружили и почали на них наступать с щитами. Уже молодь, какая не смогла сбегчь, вымушена была просто принять этот так званый бой. Ну, до сего часа еще эти милициянты и люди в больнице находятся. Лукашенко говорил так само про то, что нібыта на поўдні Беларусі, маючы на ўвазе хутчэй за ўсё Пінск, спрабавалі ўзяць штурмам райвыканкам. Ну, нешта такое было ў яго апошніх выказваннях. Наколькі гэта ввогуле адпавядае рэчаіснасці? Я хочу сказать, что вот эта заява Лукашенко в Пинску так само все лечит, что это, он сказал про Пинск, люди вельми обураны. Потому что, когда подошли до выконкама, то было все вельми мирно, вели перемовы, и никто не собирался выконкам брать. Бо, широко кажучи, когда было ожидание такое, то те милицианты, которые стояли одразу, они бы не утримали этих людей, которые подошли. А лишь не было никаких задумок брать выконкам. Тем более, что пошли перемовщики, туда их пустили, там они размовляли, пинчуки потребовали, как выники выборов в Пинску не были признаны. Ну, выконкамовцы отмовились. А все началось после того, как были у Пинска кинуты додатковые силы силовиков, и когда их стало вельми много, вот початку эта бойка почалась. Спочатку было все мирно и спокойно. Дякую вялікі, Віктор. На сувязі быў наш калега Віктор Ярашук з Пінску, які распавядаў, што адбывалася ў мінулыя дні. Спадарства, зноў заглядаю да вашых смс-паведамленняў. Вельмі шмат прыходзіць смс, што інтэрнэт у Беларусі пачаў працаваць. Думаю, што хутчэй за ўсё гэта ненадоўга, таму што інтэрнэт патрэбны для функцыянавання цэлых галінаў эканомікі. І ўлады не могуць увесь час трымаць інтэрнэт адключаным. Таму, спадарства, заахвочваю як мага хутчэй скарыстацца з гэтай магчымасці адкрытага пакуль што інтэрнэту. І таксама распавядаць усім, што адбываецца ў Беларусі, што ў Беларусі ўжо трэці дзень не сціхаюць пратэсты, якія часам набіраюць характар паўстанцкіх дзеянняў. Прынамсі тое, што робяць сілавікі, гэта дзеянні дакладна нейкія карніцкія. Вядома пра
дзве смерці. Першая смерць, пра яе казаў праваабарончы цэнтр «Вясна» пасля першай ночы, што мужчыну ў Менску проста перадавілі аўтазакам, і ён памёр. А пра другую смерць казаў, дакладней, гэтую першую смерць МУС не прызнала, але распавяло пра іншую смерць ужо ў другую ноч, што нібыта дакладна на метро Пушкінскай памёр таксама чалавек. Гаспадарства, карыстаючыся гэтай хвілінай вольнага інтэрнэту, хачу нагадаць, што ў Беларусі блакуецца трэці дзень інтэрнэт для таго, каб людзі не ведалі, што адбываюцца пратэсты супраць улады па ўсёй краіне. Але блокіроўку можна абысці. Трэба ўпісаць вось такія лічбы ў браузер 135.181.47.40, і там у вас адкрыюцца тэчкі для канкрэтных аперацыйных сістэмаў. Найчасцей у Беларусі гэта сістэма аперацыйная Windows. Трэба туды клікнуць і ўсталяваць вось гэты VPN для абыходу блокіроўкі інтэрнэту. Некаторыя сайты ўсё роўна заблакаваныя, нягледзячы на тое, што інтэрнэт заблакаваны ў Беларусі. Напрыклад, сайт нашага тэлеканалу Белсат.ЭУ быў заблакаваны. Аднак усё роўна, калі ў вас будзе хоць нейкі доступ да інтэрнэту, вы будзеце ведаць, што адбываецца ў краіне, што ў краіне ўжо трэці дзень ідуць пратэсты. Вось гэтыя лічбы трэба ўводзіць у браузер. Гаспадарства, таксама заахвочваю, калі у вас ёсць нейкая інфармацыя, якой хочаце падзяліцца, пісаць нам смс-паведамленні. Вось, напрыклад, чытаю, пытаюцца таксама пра сваіх сваякоў ці знаёмых, якіх не могуць знайсці. Артём Александрович, не называю прозвішча, Артём Александрович, пішуць, што прапаў у раёне Серабранкі 11 жніўня побач з аўтавакзалам Усходні. Без дакументаў. Гаспадарства, заглядаю ў базу праваабаронцаў «Вясны». Там ёсць інфармацыя, напісана пра затрыманых у Менску 9 і 10 жніўня. На жаль, не 11. Магчыма, будзе абнаўляцца. Аднак у гэтай базе ёсць чалавек з падобным прозвішчам, як у Артёма Александровича, але тут напісана Сергей. Напісана, што ён утрымліваецца ў РУВД партызанскага раёна, і што ён быў наблюдателем на 14-м участке партызанскага раёна. То бок прозвішча такое самае, як у Артёма Александровича, аднак імя тут іншае пададзена. Сергей. І напісана, што ён быў назіральнікам на 14-м участку партызанскага раёна і утрымліваецца зараз у РУС партызанскага раёна. Такая інфармацыя на сайце «Вясны». То бок прозвішча тое самае, але імя іншае. Ну, цяжка зразумець, і гэта той самы чалавек, але будзем спрабаваць, гаспадарства, такім чынам вам неяк дапамагчы. У гэтую ноч адбываліся ў Менску сутычкі у многіх мікрараёнах: Каменная Горка, Уручча, Малінаўка, Серабранка. У апошнім мікрараёне хіба былі найбольш такія значныя падзеі. Людзям удавалася адбіваць ад сілавікоў затрыманых, машыны блакавалі выезд аўтазакаў. Таксама проста сілавікі, яны ўсе былі ў гэтым амундзіраванні, ім цяжка ўвесь час туды-сюды перамяшчацца. Вось вы бачыце кадры, як сілавікі на УАЗіку збіваюць проста аўтамабіль чалавека. Вось такімі спосабамі дзейнічаюць. Як быццам бы яны змагаюцца з нейкімі тэрарыстамі, хаця насамрэч гэта яны паводзяць сябе вось так, як злачынцы. Апошнія ночы і дні у Менску. І гаспадарства, будзем спрабаваць яшчэ скантактоўвацца з нашымі калегамі, якія працавалі ў Беларусі. Літаральна зараз паспрабую зноў набраць, не заўсёды гэта ўдаецца, бо таксама нашых калегаў затрымоўваюць. Мы дагэтуль не ведаем, што адбываецца з журналістам-расследавальнікам Станіславам Івашкевічам, які не выходзіць на сувязь, і проста невядомы пакуль што ягоны лёс. А ён быў аўтар папулярных расследаванняў, у тым ліку пра тое, як пра карупцыю у атачэнні Лукашэнкі, дзеянні з прыкметай карупцыі дакладней. Таксама пра іншыя рэчы, у тым ліку пра атачэнне дзяўчат у гэтым, так скажем, пуле Лукашэнкі.
Спрабуем спадарства скантактавацца з нашымі калегамі, пакуль гэта не ўдаецца. У мінулыя дні блакавалі тэлефоны, відавочна кропкава для белсатаўцаў, але спадзяюся, што ўсё ж удасца скантактавацца і даведацца інфармацыю з першых вуснаў ад нашых калегаў, якія адважна працуюць. Вось гэтыя кадры, якія вы бачыце, гэта серабранка ў Менску. Вітаю, Андрэй Шобін, гэта варшаўская студыя Белсату. Распавядзі, калі ласка, што адбывалася ў Бабруйску, што ты бачыў, якая ёсць свежая інфармацыя? Вітаю. Учора даволі ціха было ў Бабруйску, што тычыцца вечара і нейкага масавага пратэсту. Былі затрыманні і на самом пачатку, нават, можа, перед пачаткам нейкіх такіх акцый пратэстовых. Просто калі людзі згуртаваліся, маладыя людзі згуртаваліся нават не на цэнтральнай плошчы, а за некалькі кварталаў да яе, адразу пад'ехала машына за мапам і адбыліся затрыманні. Потым хапалі некаторых людзей, таксама маладых, кажуць, што нават непаўнагадовых, на роварах. Хапалі на вуліцы Менскай, адна з цэнтральных вуліцаў. Таксама за некалькі кварталаў да плошчы Леніна. На плошчы было даволі ціха, менавіта я не бачыў затрыманняў. Былі такія, можа, аднолькавыя пратэстовыя дзеянні, такія адзінкавыя дзеянні. І, гэта хтосьці на легкавой машыне ехаў, там сігналіў, потым нейкая была пагоня за ім. Хтосьці праехаў таксама на машыне з гучна ўключанай музыкай, песняй «Перамен». Вось. Гэта амаль усё. Дзякую, Віктор, дзякую сардэчна за гэты каментар. На сувязі быў Андрэй Шобін з Бабруйска. Будзем яшчэ звязвацца, даведвацца, што адбывалася ў Беларусі ў гэтыя дні. Спадарства, таксама чытаю ваши смс-паведамленні. Дзякую вам сардэчна, што вы іх прысылаеце. Вось што нам пішуць. У горадні пазаўчора людзей хапалі пасля імшы ў касцёле на подступах да касцёлу. Ксёндз спрабаваў размаўляць за мапам, але ўсё бессэнсоўна. Людзей забіралі і адвозілі ў турму, якая за вуглом, а каля турэмнай брамы стаяла хуткая. Сапраўды, у горадні такое было, і як сведчаць кадры з тэлеграм-каналаў, якія прасочваюцца, у горадні былі не проста міліцэйскія машыны, былі вайсковыя машыны, БТРы, таксама бронетранспарцёры. Таксама, напрыклад, ноччу гэтай ноччу БТР урэзаўся у легкавую машыну ў горадні. У машыне была сям'я, і там была 5гадовая дзяўчынка, якая паводле відавочцаў была ўся ў крыві, яе тэрмінова адвезлі ў шпіталь, была патрэбная аперацыя, мужа забрала міліцыя, а жонка, мама, ёй сказала, паводле сведчанняў відавочцаў, ёй міліцыянты сказалі, што вы самі ва ўсём вінаваты. Вось што адбываецца на гарадах Беларусі, пакуль адключаны інтэрнэт. А вось спадарства амуніцыя, якую знаходзяць нашыя калегі, корэспандэнты ў Беларусі, вось што прымяняюць супраць дэманстрантаў, супраць грамадзянаў Беларусі, якія выйшлі абараніць свой голас, міліцыянты. Гумавыя кулі, таксама светла-шумавыя гранаты, вось такія вось патроны, якія калечаць людзей, проста калечаць людзей. І маем ужо, сілавікі маюць на сваім сумленні, напэўна, 2 смерці, таму што пра адну смерць паведамляў праваабарончы цэнтр «Вясна» яшчэ пасля першай ночы супрацьстаяння ў Менску. Аўтазак пераехаў дэманстранта, і ён памёр ад гэтага. Проста аўтазак ехаў і проста ўрэзаўся ў чалавека, не спыніўся.
А пра іншую смерць ужо паведаміла само Міністэрства ўнутраных справаў. Чалавек загінуў на метро Пушкінская ў Менску. Спадарства, зараз яшчэ пакажам некалькі кадраў пра тое, што адбывалася напярэдадні. Калі ласка, вашай увазе. Завтра у тебя родится дочь. И как вы будете ей смотреть в глаза, если вы сегодня бьете женщину? Ты знаешь, они прикалываются? Они отходят. Тихо, аккуратненько. Спадарства, вось што адбывалася ноччу ў Менску, у Малінаўцы, Каменнай Горцы, Серабранцы, Ваўручы. Паўсюль людзі выходзілі, выказвалі свой пратэст, патрабавалі адстаўкі сыходу Лукашэнкі. Нагадаю, што ў Беларусі ўжо трэцюю ноч блакуюць інтэрнэт трэці дзень. Зараз ён пакрысе з'яўляецца, таму што рэжым не можа ўвесь час блакаваць інтэрнэт, бо гэта вялікія страты для эканомікі. Цэлыя галіны эканомікі не могуць нармальна працаваць праз адсутнасць інтэрнэту. На экране вы таксама бачыце адрас VPN, які нават калі інтэрнэт у вас не працуе, можна гэта ўпісаць у браузер. Вось на Ютубе гэта бачна, мне падказваюць, а у эфіры праз спадарожнікавы тэлеканал не відаць. Спадарства, у браузер трэба ўпісаць вось такія лічбы. Спачатку http, далей 135.181.47.40. Упісаць вось такія лічбы. І потым у вас там з'явяцца тэчкі з назвамі розных сістэмаў. У Беларусі найбольш распаўсюджаная аперацыйная сістэма Windows. Трэба туды клікнуць і, уласна, усталяваць VPN. І тады у вас павінен будзе працаваць інтэрнэт
нават калі ва ўсёй краіне яго адключаюць. Іншая справа, што многія беларускія сайты заблакаваныя. Цяпер, у прыватнасці, быў заблакаваны наш сайт belsat.eu, аднак усё адно доступ да інтэрнэту у вас будзе, калі вы паставіце VPN на свой кампутер. Распавядайце, што ў нас адбываецца, што ў нас ужо трэці дзень ідуць пратэсты па ўсёй краіне, што афіцыйна міліцыя паведаміла, гэта афіцыйныя толькі лічбы, больш за 3000 затрыманых па ўсёй краіне. І гэтыя лічбы былі яшчэ учора з раніцай. Сёння нават невядома, колькі ўсяго затрыманых, аднак людзі досыць паспяхова адбіваюць затрыманых у міліцыянтаў. Учора ляцелі ў міліцыю камяні, таксама ёсць сведчанні, што ляцяць у міліцыянтаў петарды, салюты, нават былі ўжо першыя коктейлі Молатава на вуліцах Менску. І людзям удаецца, у сілавікоў, якіх ужо нават называюць у тэлеграм-каналах слабавікамі, удаецца адбіваць людзей, дэманстрантаў, бо яны відавочна гэтага не чакалі. Яны ўсе тыя гады прывыклі, што людзі пакорна ідуць пад іхнія дубінкі і нічога не могуць зрабіць, што яны недатыкальныя. А тут яны адчулі адпор. Вось гэты адпор адбываецца цяпер па ўсёй, па сутнасці, Беларусі. Аднак некаторыя сілавікі таксама пераходзяць на бок народу. У тэлеграме ёсць такі канал, завецца «Героі Беларусі», які «Героі Беларусі. Імена і заслугі» па-расейску, дзе публікуюць вось у тым ліку інфармацыю пра сілавікоў, якія пераходзяць на бок народу. І ім у Інстаграм, у Кантакце, у асабістыя вось гэтыя старонкі мноства беларусаў пішуць словы удзячнасці і падтрымкі. У прыватнасці вядома, што вось у берасці нават было гэта на відэа зафіксавана, можа быць яшчэ неяк пакажам, як адзін з міліцыянтаў проста зняў шлем і не пайшоў разганяць людзей. Аднак не ўсе хочуць быць вернымі Канстытуцыі, не ўсе хочуць абараняць беларускі народ ад узурпатара. І вось, спадарства, вашай увазе кадры з Пінску, як затрымлівалі чалавека каля крамы. Блядь, что творят? Это охуеть просто, блядь. Просто что делают? Что делают? Что делают эти пидорасы? Ужас просто, блядь. Пакуют людей просто так. Вось так, спадарства, адбываецца па ўсёй краіне таксама. Месцамі удаецца таксама, кажу, даць адпор міліцыянтам. У міліцыянтаў ноччу ляцяць камяні. Таксама падчас супрацьстаянняў міліцыянты падыходзілі да машынаў, білі па шкле ў Менску дубінкамі. І ў многіх кіроўцаў не вытрымлівалі нервы. Прынамсі, ёсць 3 відэасведчанні, як проста кіроўцы спрабавалі ад такіх незаконных дзеянняў неяк уцякчы, і праз гэта ім давялося нават збіць некалькі міліцыянтаў на машыне. Яны проста збілі амонаўцаў, калі тыя падыходзілі да іх машынаў. Што ж, прыкра, што адбываюцца такія дзеянні, але, як сцвярджаюць праваабаронцы, якія казалі таксама пра першую смерць яшчэ 2 ночы таму, што ўся віна на дзейнай уладзе, бо гэта дзейная улада развязала вось гэты канфлікт, які адбываецца ў нашай краіне. Дзейная ўлада парушае заканадаўства, дзейная ўлада сфальсіфікавала выбары. Нагадаю, можа, бо ведаю, што ў Беларусі адключаны інтэрнэт, і тое, што мы ведаем за мяжой, мноства людзей у Беларусі не ведае. Людзі не ведаюць, што за мяжой пасольствы яны пабаяліся фальсіфікаваць выбары. І вельмі шмат дзе проста амбасады не дапускалі беларусаў штучна да галасавання. То бок, штучна, напрыклад, трацілі на аднаго чалавека 10 хвілінаў замест. І такім чынам, напрыклад, у Варшаве афіцыйна выйграла Ціханаўская, атрымаўшы 83% галасоў. Але праблема ў тым, што на ўчасткі пусцілі толькі некалькі сотень людзей, а ў чарзе да амбасады стаяла 3500. І вось гэтыя 3500, іх таксама ўсіх апыталі, і аказалася, што Ціханаўская сярод гэтых 3500, якія стаялі ў чарзе да амбасады ў Варшаве, выйграла з лічбай 97%, а ў афіцыйным пратаколе было запісана 83%. У некаторых амбасадах
Ціханаўская выйграла з лікам больш за 90%. Гэта афіцыйныя пратаколы. Таксама ў Беларусі знайшліся адважныя людзі ў камісіях, якія адмовіліся фальсіфікаваць выбараў. Гэта дзесяткі камісіяў па ўсёй краіне. У тым ліку, напрыклад, у Горадні была ўвогуле абсурдная сітуацыя ў школе нумар 32, дзе выбарчая камісія адмовілася падпісваць пратаколы фальсіфікаваныя. І прыехаў АМАП і пад пагрозай сілы прымушаў падпісваць настаўнікаў фальсіфікаваныя пратаколы. І ўсё роўна гэты фальсіфікаваны пратакол гэта быў кампраміс, таму што ў пратаколе напісалі, што Ціханаўская выйграла з 56%, што 56% Ціханаўская ўзяла на ўчастку у школе гарадзенскай нумар 32. Але насамрэч, калі палічылі галасы настаўнікі, там аказалася, што Ціханаўская выйграла з лікам 78%. Усе вось гэтыя пратаколы, дзе камісія адмаўляліся фальсіфікаваць, гэта некалькі дзесяткаў участкаў па ўсёй Беларусі рассыпную. Паўсюль Ціханаўская выйгравала ў першым туры выбараў. Бадай упершыню такая сітуацыя увогуле ў гісторыі Беларусі, каб кандыдат па сапраўдных нефальсіфікаваных пратаколах выйграў у першым туры. Таму Святлана Ціханаўская мела б быць ужо прэзідэнтам Беларусі. Яе хутчэй за ўсё абралі на прэзідэнта Беларусі. Аднак яе вымусілі з'ехаць, некалькі гадзінаў яе трымалі ў ЦВК, і яна з'ехала ў Літву, дзе яе прынялі на самым высокім узроўні, далі ёй дзяржаўную цяпер ахову, яна знаходзіцца ў Вільні. І потым ужо былі выкладзеныя ў сеціва відэа, дзе Ціханаўская з паперкі чытае заклік не выходзіць на пратэсты і берагчы сябе. Аднак распазналі ў інтэрнэце, што паводле атачэння, паводле канапы, што відэа было зроблена ў будынку ЦВК, і, як заяўляюць паплечнікі Святланы Ціханаўскай, хутчэй за ўсё, з ёй там былі сілавікі, якія ёй пагражалі ейным дзецям і ейнаму мужу, Сергею Ціханаўскаму. І таму яе вымусілі проста яе вымусілі такім чынам сказаць тое, што яна сказала. Гаспадарства, можам паказаць, маем у вас на гэты зварот Ціханаўскай. Уважаемые граждане Республики Беларусь, я, Светлана Тихановская, благодарю вас за участие в выборе главы государства. Народ Беларуси сделал свой выбор. С благодарностью и теплотой я обращаюсь ко всем гражданам, которые поддерживали меня все это время. Белорусы, я призываю вас к благоразумию и уважению закона. Я не хочу крови и насилия. Я прошу вас не противостоять милиции, не выходить на площади, чтобы не подвергать своей жизни опасности. Берегите себя и своих близких. Гаспадарства, вось такі зварот, але ў штабе Ціханаўскай заяўляюць, што гэта ўсё было зроблена пад ціскам і хутчэй за ўсё відэа было запісанае ў самым будынку Цэнтральнай выбарчай камісіі, дзе яе незаконна трымалі некалькі гадзінаў і не было з ёй ніякога кантакту. І там былі уласна сілавікі, апазналі, што гэта будынак ЦВК па адным з інтэрв'ю Лідзіі Ярмошынай, там, дзе яна сядзіць на такой самай канапе і разважае таксама пра нейкія там выбары. Вось так, гаспадарства, гэта ўсё выглядае. Нагадаю, што ў Беларусі трэці дзень адбываюцца небывала масавыя пратэсты па ўсёй Беларусі супраць узурпацыі ўлады Александрам Лукашэнкам. Толькі афіцыйныя звесткі міліцыі станам на учора, сёння яшчэ няма новых звестак. У Беларусі было затрымана 3000 чалавек. Вядома таксама пра дзве смерці. Пра адну смерць распавядае праваабарончы цэнтр «Вясна», што ў першую ноч у Менску міліцыянты на аўтазаку пераехалі дэманстранта, і ён памёр. Яшчэ пра іншую смерць распавядала Міністэрства ўнутраных справаў ужо ў другую ноч. Чалавек памёр у раёне метро Пушкінская, і на наступны дзень мноства менчукоў панесла туды кветкі. Вось што адбываецца гаспадарства па Беларусі, пакуль у Беларусі адключаны інтэрнэт. Я хацеў бы тым часам зачытаць яшчэ одно паведамленне, якое многія беларусы, напэўна, не маглі пабачыць праз адключаны інтэрнэт. Вось што піша тэлеграм-канал «Нехта Лайф».
Вот такая информация. Зачитаю у оригинале. Общенациональная забастовка. С 11 августа не выходим на работу. Законный и безопасный способ протеста. Лукашенко украл наши голоса и объявил себя победителем выборов, наплевав на мнение народа. Мирные протесты недовольных белорусов пытались жестко подавить силовики и военные. Они избивали ногами женщин на глазах у детей и стреляли людям в спину. Убито уже 2 человека. Никаких политических и экономических изменений в ближайшее время не планируется. Мы устали это терпеть и объявляем общенациональную забастовку. Способ протеста, закрепленный в Конституции. За нее нас не держат. За нее нас не задержат. А уволить всех невозможно. Наши требования. Признание Светланы Тихановской новым президентом Республики Беларусь. Освобождение всех политических заключенных. Проведение новых честных выборов. Расклейте эти листовки на стенах своих предприятий, домов, в подъездах, остановках и других общественных местах. Каналы с правдивой информацией в стране в Telegram. Нехта Лайв, Беларусь головного мозга і «Моя країна Беларусь». Вось так, спадарства. Таксама нагадаю, што напярэдадні, прынамсі, вядома пра тое, што на 3 прадпрыемствах былі страйкі. Гэта ў Жабінцы на цукровым заводзе, гэта ў Менску на маргарынавым заводзе, а таксама зноў-такі ў сталіцы на заводзе імя Казлова. І туды прыехалі міліцыянты, прыехаў АМАП, пачаў затрымліваць рабочых, толькі за тое, што яны патрабавалі ўключыць інтэрнэт і патрабавалі ад кіраўніцтва краіны спыніць рэпрэсіі супраць людзей. Таксама, вось калі міліцыянты забіралі рабочых, адзін рабочы спрабаваў не дапусціць гэтага і пачаў спускаць колы ў міліцэйскай машыне. Пачаў гэта рабіць, каб проста машына не магла ад'ехаць з месца. Таксама учора была заблакавана першая сіняя лінія метро, таму што на адной са станцыяў чалавек выйшаў на рэйкі з плакатам «Хопіць забіваць і калечыць людзей». Вось што, спадарства, адбываецца ў нашай краіне. Мноства людзей па ўсёй краіне выходзіць. Таксама сутычкі з міліцыяй, удаецца адбіваць дэманстрантаў у многіх гарадах. У прыватнасці, учора ў Менску, у Серабранцы людзі адбівалі пратэстоўцаў, закідвалі міліцыю камянямі, бралі кійкі ў рукі і біліся. Ну а што рабіць? Што рабіць, калі міліцыя робіць злачынства? Калі міліцыянты паводзяць сябе з мірным насельніцтвам, як быццам бы яны былі тэрарысты? Ёсць крымінальны артыкул за узурпацыю ўлады 357, які нават прадугледжвае смяротнае пакаранне. І вось чым павінны былі б займацца, здавалася б, сілавікі, пракуратура і іншыя органы. Ёсць чалавек, які адназначна, гэта усе людзі ў Беларусі пра гэта ведаюць, які узурпаваў уладу, які здзекваюцца з людзей гэта 26 гадоў. Всё дзеля інтарэсаў асабістай улады. І вось так, спадарства, аднак нікога сярод вышэйстаячага кіраўніцтва, сілавікоў, ні ў кога няма мужнасці і адвагі выканаць закон і выканаць Канстытуцыю Рэспублікі Беларусь і затрымаць узурпатара. Такім вось чынам адбываецца. Спрабуем таксама звязацца з нашымі калегамі ў Беларусі, пакуль гэта не вельмі удаецца, аднак спадзяемся, што ўсё ж такі удасца датэлефанавацца і даведацца яшчэ больш інфармацыі, як то кажуць, з першых вуснаў. Нашыя калегі адважна працуюць на вуліцах гарадоў Беларусі, дзе ёсць супрацьстаянне паміж сілавікамі і дэманстрантамі, якія патрабуюць выканання Канстытуцыі і адхілення Лукашэнкі ад улады. Спрабуем звязацца з нашымі калегамі. Спадзяюся, што гэта атрымаецца неўзабаве і больш пачуем такога жывога сведчання ад таго, што адбывалася на вуліцах сталіцы і іншых гарадоў у гэтую ноч. Спадзяюся, што гэта ўдасца. Пакуль што чуем сігнал, спадзяюся, што атрымаецца злучэнне. Любоў Лунёва, гэта варшаўская студыя. Любоў, прывітанне. Распавядзі, калі ласка, што ўдалося пабачыць вось напярэдадні і ў гэтую ноч, што адбывалася ў сталіцы? Ну, я вам скажу, что у нас такая ситуация, что нібыта нема комендантской гадзіны, але як толькі садится соника, наступает темра,
І людзі выходзяць, і шмат людзей выходзяць, але і адначасова сілавікі пачынаюць перакрываць таксама блокпастамі, ну, сапраўдны блокпасты, гэта не проста некі там агароджы і стаяць там шэрагі гэтых амапаўцаў. Літаральна ставяць блокпасты з аднаго-двух экіпажаў і вось на стэлу у нейкія іншыя раёны. Я пра цэнтр горада ўвогуле. Нават тут ужо і гаворкі няма. От пачынаючы з Нямігі і да Першамайскай у цэнтр горада патрапіць нереальна, як толькі сцемнела. Што тычыцца ўчорашніх падзеяў, то, конечно, яны развіваліся, ну, проста трагічна. Вось, калі пачалі збірацца людзі, я тады выходзіла наўпроставы эфір і казала, што увечары некія людзі, такія сумнеўнага выгляду, ўжо сталага веку, такія з выгляду крымінальнікі, пачалі там падштурхоўваць моладзь, якая там сабралася. Пойдзем, і, ну, нібыта яны ведаюць, куды пойдзем. І людзі, ведаеце, гэта такая рэч, я не аднойчы такое бачыла, калі збіраецца натоўп людзей, то тут уже уступаюць нейкія свае законы, якія потым людзі нават не могуць патлумачыць, чаму пайшоў туды, а не туды. І вот яны павялі. Спачатку яны казалі, што на Камароўку, а павялі уздоўж вуліцы Сурганова, уздоўж комплексу Еўропа павялі ў бок Макдональдса. Як толькі шмат міліцэйскіх дронаў было ў небе, як толькі я пабачыла, што выключылі святло, было зразумела, але людзі, ну, не ведалі. І яны пайшлі ў раёне плошчы Бангалор, іх ужо там чакалі, гэта была, канешне, пастка. Там стаялі ўжо мінібусы, і ведаеце, страшное відовішча. Мы с оператором хутенько сели в машину, каб ён мог зняць, что там адбываецца. Открытое было пассажирское окно, и вось паміж у гэтых таких шчылінах, паміж такими шчыльна заставленными гэтымі мінібусамі хаваліся людзі, нават не ў чорнай амапаўскай форме, а у камуфляжнай. І гэтыя стрэльбы, з якіх яны пускаюць гэтыя резиновыя кулі і светашумавыя гранаты, яны, конечно, просто страшныя. Вельмі такі вялікі, ну, можа, дыаметр, можа, там 15 сантиметров, такі аўтамат. І вось яны усе з гэтымі аўтаматамі і выглядваюць, ці хутка дойдзе натоўп. І калі ён убачыў, што мы здымаем, ён направіў на нас гэтую стрэльбу, і я как бы зразумела, што можа адбыцца все што угодно. Ну, калі яны чалавеку, які крыкнуў з балкона ганьба у кватэру на 6-й паверх, шумовую гранату яму запусцілі. І я павялічыла хуткасць, там крыху спыніліся і здымалі. З такой хуткасцю яны, вось гэты натоўп, чалавек з 500, раскідалі па гэтых мінібусах і паехалі. А вось гэтыя людзі, якія якраз сказалі ім, што пойдзем, яны засталіся. Ну і потым мы крыху ад'ехалі, бачым, яшчэ ідзе натоўп, збоку ўжо Камароўскага рынка, людзі ідуць па вуліцы Веры Харужы, і яны намагаюцца дайсці да стэла, ну, хоць куды-небудзь, каб з нейкім там ўжо злучыцца, там было больше уже таких поплечников. Шмат было плакатов, некоторые на вопроске написали 3%. И вот гэтыя люди шли, и мы убачили, что уже напереди, где пачынаецца трамвайный шлях, улица Дауманская, там уже стояли кордоны, там уже стояли экипажи ДАИ, аўтазакі были падрыхтаваны. Просто уже учора, уже уночі пачалася зачистка. А вот что тычыцца Серабранкі, там вот просто некие такие локальные бои отбываются. Одни на проспекте Рокоссовского, а другие ближе до Усходнего вокзалу. У Серебранцы, ну, у нас мы ведаем, что у столицы усе районы, микрорайоны, яны такие, ну, менчуки ведают, там своя специфика. Что тычыцца, например, Серебранцы, то там людям давали кватэры, якія працуюць, ну, супрацоўнікаў Акадэміі навук,
самых розных навуковых інстытутаў. Трэба значыць, што ў Беларусі ў савецкія часы было вельмі шмат навуковых інстытутаў. І вось і там, канешне, і рабочыя, і вось гэтыя людзі, калі яшчэ там жыхары гэтага мікрараёну ішлі, каб у дзень выбараў на стэлу, то пад'ехалі аўтазакі, і там было шмат мужчын. І гэта былі мужчыны у натоўпе, якія адслужылі свой час у войску, і завязалася бойка. І перамаглі людзі. Там усе пачалі адзін аднаго віншаваць, але перамога была нядоўгай. Гэтыя мапуцы, якія адступілі, яны паехалі за падмогай, прыехало ажно 7 аўтазакаў, і пачалася такая бойка. Жанчыны там дапамагалі, і ведаеце, што ім удалося толькі 6 чалавек затрымаць. Вось учора ўжо была расправа. Літаральна, вот гэта можна так назваць, туды сцягнуты былі ўсе сілы, і каб не даць людзям хоць некуды патрапіць бліжэй да цэнтра. Там была брутальная зачыстка, збівалі моцна. І што мне ўдалося даведаць, можа, вы бачылі гэтую стужку з чалавекам, які першы, хто выйшаў з Жодзінскага СІЗА, які распавёў, што аўтазакі едуць і едуць, і ўжо людзі у гэтым Жодзінскам СІЗА стаяць ужо суткі. Каля сцяны няма куды іх размясціць, не хапае месцаў. А што тычыцца шпіталя хуткай дапамогі, то мы думали, што у асноўным гэта будуць траўматалогіі, а вы даведаліся, што проста забітыя рэанімацыі, вельмі сур'ёзныя раны ў людзей. Я проста не ведала, што, оказывается, вось гэтыя светашумовыя гранаты — это такая даволі небяспечная рэч. Яны выдзяляюць моцнае цяпло, там, я не ведаю, колькі там градусаў, людзі атрымліваюць вельмі сур'ёзныя апёкі, і калі яно трапляе у цела чалавека, то што гэта вельмі сур'ёзныя раны, нават задзетыя ўнутраныя органы, і людзі ляжаць у вельмі кепскім стане. Нават тыя, якія і адразу прыходзяць следчы, і што я даведалася ўчора у шпіталях, што адразу чалавек, які толькі прыйшоў у прытомнасць пасля аперацыі, ён ніякі ўжо не пацярпелы і не сведка, яны робяць яго фігурантам крымінальнай справы. І вельмі груба размаўляюць з людзьмі, якія ляжаць пацярпелыя. Людзі учора ўжо на Крэсціна зладзілі там цэлую акцыю, там адбылася сутычка, прыехалі чарговых 3 аўтазакі, і жанчыны, якія былі ў чарзе, перакрылі вароты. І пачаліся проста кідацца ўжо ў адчай на гэтыя аўтазакі, хопіць затрымліваць нашых дзяцей. Павыскоквалі ахоўнікі з ізалятара часовага ўтрымання і з ізалятара гэтага, дзе, як мы раней яго называлі, спецпрыёмнік, размеркавальнік. Але жанчыны, калі яны вось такія раз'юшаныя, гэта такая небяспечная сіла. І недзе з паўгадзіны іх там адтаскивалі, хапалі, там нават проста ім было, відаць, крыху все ж таки ахоўнікам няёмка ўжываць дубінкі, яны крычалі «хопіць, калечыць наших дзяцей». Такая вот ситуация по всем городе. Сегодня з раніцы ўжо, вроде как працуе интернет, и люди робили улетки, люди збиралися каля крамаў, все это обмярковывать. Но такая картина в городе, коли силовики побачили, что люди робят гэтые баррикады со сметниц, их просто прибрали, некуда звезли. На який час невядома. Так что мы тут застались и в центре города, и в некоторых таких вот локальных районах, где идут эти локальные, можно сказать, бои такие, они застались без сметниц таких вот городских. Но сегодня люди сказали, что вот основное, что гучыць увесь час, что, по-першае, якія патрабаванні, пералічыць гэтыя галасы. Ніхто не верыць у перамогу Лукашенка.
Людзі патрабуюць, каб спынілі вось гэтыя рэпрэсіі, каб спынілі вось такі брутальны такое збіццё. Адна справа затрымаць, но, відаць, загад быў такі жорсткі, запалохаць грамадства. Адна справа схапіць чалавека, закінуць яго ў аўтазак, а іншая справа на вачах у людзей двое заламалі рукі, цягнуць, а трэці абавязкова бяжыць і дубасіць яго гэтай дубінкай ззаду, спераду. Ёсць вельмі шмат траўм, калі так ужываюцца дубінкі, што ламаюць людзям рукі. Рукі, у нас ёсць уже людзі, якія паказвалі і плячо зламанае, толькі ад удару дубінкі. Можна сабе ўявіць, што там увогуле робіцца. І калі кажуць, што пацярпелі там у навінах, што пацярпелі і ахоўнікі правапарадку, то это выклікае проста гнеў людзей, бо яны ведаюць, што тыя маюць абарону, маюць каскі, маюць там сродкі абароны, а людзі нічога не маюць. І, дарэчы, такая у нас штука з'явілася з савецкіх часоў, якую мы не ведалі, гэта дэфіцыт. Учора ўжо пасля абеда ў крамах немагчыма было набыць каску. Людзі пачалі раскупаць каскі, бо ўжо ляцяць не проста пластикавыя бутэлькі, а ўжо ляцяць са шкла. І ніхто не ўпэўнены, што ты можаш пайсці там увечарам у краму, людзі проста ўжо не ведаюць, што будзе. І проста раскупаюць рэспіратары, скончыліся ўжо да абеда. Раскупаюць ось у будаўнічых крамах. І мне адна прадавачка сказала, мы калі даведаліся, што учора нам не кажа, што адбылося на рызе, мы так і зразумелі, што мы сёння план зробім. Дык вось у краме «Сделай сам», называецца, у нас такі ёсць сетка такіх крамаў у сталіцы, то яны сказалі, што яны за учорашні дзень толькі да абеду прадалі рэспіратараў і касак столькі, колькі яны прадалі да гэтага за паўгады. Можна сабе ўявіць, што тут робіцца увогуле ў людзей, пра што думаюць людзі, і вот эта сітуацыя не можа так доўга цягнуцца, бо ўжо хутка ж 1 верасня і трэба ж і дзяцей у школу весці, студэнты. Вот такія у нас сумныя падзеі цяпер адбываюцца ў горадзе. Любоў, ты казала, што людзям удавалася ўсё ж такі вось у гэтых канфліктах з міліцыяй адбіваць сваіх. Падаецца, гэта такі, скажам так, феномен, які доўга-доўга не бачылі на беларускіх вуліцах, бадай з другой паловы 90-х гадоў. Апошні раз такое тады было. Не проста адбіваць. Ну, калі там рэдкі, я ж бачыла, калі проста вот праспект Машэрава, нікога няма. Стаіць процьма гэтых амапаўцаў, а это групоўка, якая падпарадкоўваецца КДБ. Вось яны стаяць, і едзе раварыст. Адзін, няма ніякіх людзей. Вот калі яго хапаюць і цягнуць, проста вот падходзяць, раптам ровара яго стаскиваюць і цягнуць. І вот адзін, нікога няма. І раптам з усіх бакоў свіст, а гэта людзі, якія вот у дамах, там жылыя дамы, з балконаў, якія толькі, ну, магу сказаць так, што калі раней апазіцыя там ужывала там ганьба, фашысты, то цяпер гучаць вельмі шмат нецэнзурнай лексікі. Ну, такая вот асаблівасць гэтай кампаніі. Але што яшчэ адметнае, калі раней былі такія вот брутальныя разгоны, людзі што, яны беглі, разбегаліся, каб не трапіць у аўтазакі, ну ўсё, разбегаліся, і негдзе там, ну хтосьці ішоў там у кафешку, там паразмаўляць сваімі сябрамі, адмеркаваць, што там было, то цяпер людзі адступаюць, збягаюць. Жыхары, такая салідарызацыя ў грамадстве, ведаеце, людзі, якія бачаць, што адбываецца, адмыслова стаяць у пад'ездах, пільнуюць, як толькі разгон адчыняюць дзверы, гэтыя металічныя. Людзі бегуць, улетаюць у гэты пад'езд, як толькі бачаць, што ўжо амапаўцы блізка, і перад носам зачыняюць дзверы, каб людзям было куды схавацца. І што вы думаеце, як толькі тыя адступаюць, все выходзяць і зноў вяртаюцца на гэтае месца. І вот, напрыклад, у Рызе было 4 такія атакі
Тут так усё грымела, тут неба было все белое от гэтых шумовых гранат. Ніколі я не бачила, каб столькі было шумовых гранат. Я уже другие сутки ничего не чую на левое ухо, потому что там такая хваля, якая уздзейнічае на мембраны, и это как бы их основная задача. И нават гэты слезотечны газ. И все равно люди вяртаюцца на гэтае месца, там у кого якія раны перавязваюць, дапамагаюць. Зноў атака, зноў і людзі там зверху кіруюць, крычаць, што злева, автозакі пашлі, хутчэй, все бегом там направо, усе адзін аднаму дапамагаюць. Гэта, так не можа доўжыцца. Разумееце, і з'явілася яшчэ адна з'ява, якая менавіта мяне вельмі насцярожвае, і так не павінна быць у нармальным грамадстве, калі выходзіць з крамы мама, тата, маленькі хлопчык, и хлопчик бачит там, до автозака мы уже все призвычаились, бачит, что там некие люди и кричит: мама, вон наши. Это ненормально. Нас начинают поделять на... Это такие не вельмі добрые знаки. А что тычется менавіта этой атмосферы, якая теперь пануе. Но и яшчэ хочу особенно отзначить, что силовики адчуваюць гэтую ненависть, и вельмі было неприемно, калі я учора ехала, и калі они едут на автозаках, просто, як кажуць кіроўцы, подрезают, ему трэба у гэту полосу, и он спокойно едзе, нібыта ў яго няма куды паглядзець, і люди пачынаюць, як тут і бачаць гэтыя автозакі, як яны сябе паводзяць, яны адчуваюць гэтую сваю ту рэакцыю на іх. Люди паказваюць, па-першае, сярэдні палец. Гэта ўжо цяпер як нібыта так ўжо прынята. І часам апускаюць там кулак так, каб быў пальцем, этим вялікім пальцем униз, гучыць ганьба, абражаюць, і калі там два аўтазакі, ці просто экіпаж міліцыя, пачынаюць кіроўцы просто як по загаду все сігналіць. Это днем. А уже что, вечером, творится, калі уже пачынаецца цемра. И что тычыцца, калі раней там стужки белые показывали, открытые окна, я не ведаю, где люди набрали столькі сцягоў чырвона-белых. Такое ўражанне, што нехта просто яшчэ і дома просто пашыў, потому что я таких напрыклад, у крамах не бачила там на управе БНФ. Вельмі шмат сцягоў просто высоўваюць у вокны. Учора я уже бачила, як спынялі машины, у кого нават там сцяжок просто ляжыць за лобовым шклом ці за заднім шклом. Просто спыняюць і не могуць прычапіцца до таго, што там в салоне ляжыць сцяг. Пачынаюць праверять документы, тэхагляд. Уже так пачалі змагацца з гэтай сімволікай. Але все больше и больше я гляжу, что люди уже перестают бояться. Это як символ того, что мы не сдаемся. Такая напруженная ситуация. Не ведаю, что дали теперь интернет, нарешті людям. Что будет сегодня, неведомо. Мы живем в такой ситуации, як за 2 тижні до выборов. Что кажут политологи. Никто не ведает, чем все скончится. Але лозунги «сыходь», 3%, хопіць рэпрэсіі, гэта мы чуем штодня у крамах паўсюль, па ўсім горадзе. Дзякую, Любоў. Дзякую за такое разгорнутае сведчанне пра тое, што адбываецца ў сталіцы, за гэтую атмасферу. Любоў Лунёва была на сувязі, наша корэспандэнтка. Беражы сябе. Дзякую сардэчна яшчэ раз. Вось так, спадарства, нашыя корэспандэнты адважна працуюць на вуліцах гарадоў, каб, нягледзячы ні на што, неяк даносіць інфармацыю да беларускага грамадства. Між тым, спадарства пішуць нам СМС, напрыклад, такого характару: «Хачу падключыць інтэрнэт». Зараз ёсць сведчанне пра тое, што інтэрнэт усё ж такі з'явіўся ў Беларусі, таму што ўлады хутчэй за ўсё таму што ўлады не могуць увесь час яго блакаваць, бо інтэрнэт патрэбны для функцыянавання эканомікі, цэлых галінаў гаспадаркі, і Беларусь кожны дзень губляе вялікія грошы праз тое, што ўлады адключаюць інтэрнэт, каб людзі не даведаліся, што ўсе апошнія 3 дні па ўсёй краіне ідзе адчайны супраціў супраць уладаў.
Толькі па інфармацыі Міністэрства ўнутраных спраў за першую ноч з 9 па 10 жніўня у 33 гарадах Беларусі было затрымана 3000 чалавек. Цяпер гэта лічба адназначна вышэйшая, але мы не ведаем дакладна колькі. Вядома таксама пра 2 смерці дэманстрантаў. Пра першую смерць паведаміў праваабарончы цэнтр «Вясна». У першую ноч у Менску аўтазак пераехаў мірнага маніфестанта і ад траўмаў чалавек памёр. У другую ноч ужо само Міністэрства ўнутраных справаў, якое не пацвердзіла інфармацыю праваабарончага цэнтру «Вясна», але паведаміла пра іншую смерць, што на станцыі метро Пушкінская, на паверхні там на скрыжаванні праспекту Пушкіна і вуліцы Прытыцкага памёр маніфестант. Вось што адбываецца ў нашай краіне. Па ўсёй краіне таксама часта ўдаецца адбіваць дэманстрантаў, як гэта было, напрыклад, учора ў Серабранцы, калі у міліцыю проста кідалі камяні, людзі бралі палкі, адбівалі сваіх паплечнікаў, не давалі іх вось у рукі гэтых людзей, якія паводзяць сябе як сапраўдныя гестапо. Спадарства, хацеў бы таксама на момант яшчэ паказаць, карыстаючыся магчымасцю, што ёсць вольны цяпер інтэрнэт, таксама, каб людзі змаглі запісаць вось падобны нумар, які тут я трымаю на картцы. Гэтыя лічбы трэба ўпісаць у браўзер, пасля http :// і далей вось ідуць гэтыя лічбы. Іх трэба ўпісаць у браўзер. І нават калі у вас не падключаны, нават калі у вас, скажем так, адключаны, заблакаваны інтэрнэт, там павінны з'явіцца тэчкі з назвамі аперацыйных сістэмаў. Найбольш распаўсюджаная аперацыйная сістэма ў Беларусі гэта Windows. Трэба туды клікнуць і ўстанавіць VPN. І калі вы гэта усталюеце на сваім кампутары, то ў вас павінен запрацаваць інтэрнэт нават у той момант, калі ўлады яго блакуюць. Праверана, гэта працуе. Дзякуючы гэтаму ўдаецца атрымоўваць відэа з Беларусі, ўдаецца хоць нейкую інфармацыю даведацца, што адбываецца ў краіне, таму што Лукашенка спрабуе адкінуць краіну ў нейкія цёмныя вякі, таму што, прынамсі, у 90-е гады, калі не было паўсюднага інтэрнэту. Вось што адбываецца ў Беларусі. У цёмныя вякі я кажу, таму што цяпер людзі прывыклі, што ўсё ёсць у інтэрнэце, ёсць інфармацыя. І вось гэтыя аналагавыя спосабы перадачы інфармацыі, нейкая там пошта ці яшчэ штосьці, вядома, людзі ад гэтага ўжо адвыклі. І таму людзі пачуваюцца як у цёмныя вякі, калі немагчыма звязацца з роднымі, немагчыма даведацца, што адбываецца ў краіне. А ў краіне ўжо трэці дзень адбываюцца масавыя, проста небывалыя, небачаныя ніколі ў гісторыі Беларусі сучаснай незалежнай пратэсты. Многія людзі называюць гэта ўжо жнівеньскім паўстаннем 2020 года, калі АМОНу даюць адпор на вуліцах гарадоў, калі ў АМОН у адказ на іхнія гумовыя кулі і іхнюю агрэсію, якую яны першыя распачалі супраць абсалютна мірных людзей, якія выйшлі абараніць свае галасы, а на дзесятках участкаў, дзе настаўнікі адважыліся і палічылі галасы правільна. Ціхановская выйгравала ў першым туры. Нагадаю, што у горадні была сітуацыя, зараз я вам падрабязна пра гэта распавяду, гэта нашыя калегі, карэспандэнты даведаліся вельмі добра, што ў горадні на 32-й школе камісію міліцыя зачыніла ўнутры школы, прыехаў АМОН, які прымушаў падпісваць фальсіфікаваны пратакол. І тое, гэты фальсіфікаваны пратакол пасля доўгіх, скажем так, размоваў з АМОНаў і пагрозамі з іхняга боку, гэта быў пратакол кампрамісу. У гэтым пратаколе ўпісалі, што Ціхановская выйграла маючы 56%, а насамрэч яна выйграла маючы 78% галасоў выбарнікаў у 32-й школе ў горадні. Падобная сітуацыя з падобнымі з выйгрышам Ціхановскай у першай туры назіраецца ў дзесятках, проста дзесятках камісіяў па ўсёй краіне, дзе адважыліся лічыць галасы правільна. Настаўнікі і члены камісіі заяўлялі, што ім было вельмі страшна, але яны вырашылі, што яны гэта зробяць, так ці іначай, нягледзячы на пагрозы дзеля будучыні дзяцей, якіх яны ў тым ліку вучаць. Ціхановская паводле гэтых пратаколаў выйграла і стала прэзідэнтам Рэспублікі Беларусь. Падобна ў амбасадах, у пасольствах дыпламаты не адважыліся фальсіфікаваць пратаколы. І паўсюль у амбасадах практычна Ціхановская выйграла. Прынамсі, напрыклад, у Варшаве у пратакол запісалі
вынік 84% за Святлану Ціхановскую. І гэта пры тым, што ў амбасаду штучна не дапускалі выбарнікаў, таму што чарга пад амбасадай была 3500 чалавек. Апусцілі прагаласаваць толькі некалькі соцень, штучна запавольваючы, замаруджваючы працэс, трацячы шмат часу на кожнага чалавека, на афармленне кожнага чалавека. А сярод апытаных, таму што была яшчэ паралельная скрынка для галасавання, якую зрабілі актывісты тут у Варшаве. З 3500, якія прыйшлі прагаласаваць, Ціхановская ўзяла 97% галасоў. Вось спадарства, што адбываецца, але ўлады адключаюць інтэрнэт, каб вы гэтага ўсяго не ведалі, пра тое, што ведае ўжо ўвесь свет за мяжою свабодны. І ўвесь свет цяпер глядзіць на Беларусь і дзівіцца вось гэтай адвазе беларусаў, якія трэці дзень, трэцюю ноч, не гледзячы на рэпрэсіі, масавыя затрыманні, нават ужо смерць двух маніфестантаў, працягваюць супраціў супраць улады, якая пераўтвараецца ў ваенную хунту. Спадарства, ужо зараз вашай увазе некалькі кадраў з-пад ізалятара на Акрэсціна, куды таксама прыйшлі родныя, каб даведацца пра лёс сваіх сваякоў, якіх затрымалі. Стою, трое суток уже. Жену забрали с избирательного участка 9 августа. Третьи сутки находится здесь. Хотя бы я знаю, что она здесь. Потому что многие люди просто не знают, где их родственники. 9 числа людей забрали с площади. И до сих пор люди не знают. Просто они обращаются в разные тут 2 учреждения. Ни списков, ничего не дают. То есть просто отвратительное отношение к людям. Завтра, надеюсь, будет суд. Надеюсь, все-таки у нас хоть как-то законы в стране сработают, что больше 3, когда 72 часа, и должно быть решение суда, либо человека отпускают. Задержали моего сына с рабочего места. Просто пришли и забрали, привезли. Где он сейчас, мы не знаем. Вроде бы как здесь должен быть. Там в списках нету его. Ждем сюда. Будем сидеть, пока что-то не узнаем, потому что я не уеду так. Задержана дочка, я предполагаю, что она задержана, хотя точной информации нет до сих пор. Я вот здесь с утра, обещали предоставить какие-то списки, но утром ничего не предоставили, обещали предоставить вечером, тоже никаких списков. Вечером какие-то списки были, но моего ребенка там не оказалось. Потом я отстоял еще там 1,5 часа очередь в том окошке, которое сзади, и тоже никакой информации, к сожалению, получить не удалось. Не знаю, мне кажется, это специально делается для того, чтобы, поиздеваться, что ли. Завтра, конечно, я сюда приду и в Жодино поеду, потому что говорят, что много людей отсюда увезли в Жодино. Будем искать. Спадарства, у Беларусі трэція суткі увесь час адбываюцца перабоі з інтэрнэтам. Аднак, як нам зараз кажуць, падказваюць людзі ў Беларусі, што інтэрнэт усё ж такі ўключылі, таму што ўлады доўга не могуць трымаць адключаным інтэрнэт. Ён патрэбны для функцыянавання цэлых галінаў эканомікі, і праз адключэнне інтэрнэту Беларусь губляе вялікія грошы кожны дзень. Вось што чытаю таксама важную інфармацыю, мне падаецца, варта агучыць, што думаюць у тэлеграм-каналах, у прыватнасці тэлеграм-канал «Нехта Лайф», які мае цяпер, увага, 1 300 000 подписчиков. Вось якая улётка там распаўсюджваецца. Общенациональная забастовка с 11 августа «Не выходим на работу». Законный и безопасный способ протеста. Лукашенко украл наши голоса и объявил себя победителем выборов, наплевав на мнение народа. Мирные протесты недовольных белорусов пытались жестко подавить силовики и военные. Они избивали ногами женщин на глазах у детей и стреляли людям в спину. Убито уже 2 человека. Никаких политических и экономических изменений в ближайшее время не планируется. Мы устали это терпеть и объявляем общенациональную забастовку. Способ протеста, закрепленный в Конституции. За нее нас не задержат, а уволить всех невозможно. Наши требования. Признание Светланы Тихановской новым президентом Республики Беларусь. Освобождение всех политических заключенных. Проведение новых честных выборов. Распространяйте эту информацию на своих предприятиях, в подъездах, на остановках и других общественных местах. Каналы с информацией о стране в Телеграм, Нехта Лайф, Беларусь головного мозга и Моя краіна Беларусь. Спадарства, напярэдадні вядома дакладна пра 3
прадпрыемствы, дзе былі страйкі рабочых, гэта цукровы завод у Жабінцы, завод маргарынавы ў Менску і завод імя Казлова, таксама ў Менску. На апошні завод прыехаў ОМОН, які пачаў пакаваць рабочых незаконна. Аднак рабочы вось адзін спрабаваў спыніць вось гэтае пакаванне і пачаў здзімаць колы ў машыне міліцэйскай. Людзі аказваюць супраціў незаконным дзеянням сілавікам, якія не хочуць быць вернымі Канстытуцыі, не хочуць быць вернымі беларускаму народу. Аднак ужо ёсць, пакуль гэта адзінкавыя выпадкі, але ўжо ёсць, як міліцыянты пераходзяць на бок народу. У Берасці адзін міліцыянт зняў шлем і адмовіўся разганяць маніфестантаў на вачах усяго натоўпу. Таксама у сацыяльных сетках з'яўляюцца ўжо гэтым разам не ананімныя, як перад выбарамі, нас 97% жыве Беларусь і стоп-таракан. Не ананімныя вось гэтыя такія картачкі, дзе міліцыянты фатаграфуюцца ў знак салідарнасці з народам, а ўжо публічна з імёнамі і прозвішчамі з'яўляюцца фоты і пагоны і заявы, што я адслужыў столькі там гадоў, мне не сорамна, маё сумленне чыстае і я сыходжу, што я з народам. Вось так спадарства адбываецца. Аднак не ўсе сілавікі, которых уже называюць таксама слабавікамі, таму што нягледзячы ні на што яны ніяк не могуць здушыць супраціў, і у сілавікоў таксама ў адказ на светлашумавыя гранаты, гумавыя кулі ўжо паляцелі і камяні, і палкі, і смецце, і нават у Менску былі ўжо коктейлі Молотава. Таксама адчайныя кіроўцы, якіх хацелі затрымаць незаконна. Было прынамсі 3 выпадкі наездаў на сілавікоў, якія дубасілі проста дубінамі па машынах, і у кіроўцаў здавалі нервы, яны давілі на газ і проста збівалі на машынах ОМОНаўцаў. Вось тое, што адбываецца апошнія 3 дні па ўсёй Беларусі. Аднак некаторыя ўсё ж такі не хочуць, да гэтага часу не хочуць зразумець, што сілавікі не хочуць зразумець, што адбываецца, што яны супраць народу. І вось у чым справа. І, на жаль, некаторых ўсё ж такі многіх людзей затрымалі, гэта больш за 3000 толькі за першую ноч, цяпер мы дакладных лічбаў не ведаем. І ўжо зараз, спадарства, вашай увазе сведчанне жонкі нашага журналіста Змітра Казакевіча, якога таксама затрымалі ў Віцебску. Неўзабаве пакажам гэтае сведчанне, пакуль бачу, што не выводзіцца на экран. Ужо літаральна неўзабаве. Вось зараз, калі ласка, сведчанне жонкі нашага калегі, затрыманага Змітра Казакевіча. Вот сегодня узнали, то, что дали 10 суток, это был такой шок и, ну, не знаю, сейчас и злость на все это, потому что это и неожиданно, и, ну, неописуемо просто, потому что когда человек просто пошел делать свою работу, и, по сути, он ничего не делал, наблюдал, как ведут себя люди, вот, и его просто позвали в автозак, и он без всякого сопротивления пошел. Я была уверена, что я увижу мужа на следующий день, без всяких вопросов. Но была тишина, узнавали, что суды проходят. Ну, там выходили совершенно немного людей, на следующий день опять тишина. Вот. И только сегодня сказали, что дали 10 суток. То есть это вообще неожиданно. Я ждала мужа домой. Вот. И, ну, максимум, ну, если там 3 дня его могли подержать, то в дальнейшем я думала, что все. Просто нет никакого мотива, нет никакого состава, чтобы можно было такое решение принимать. Поэтому я возмущена просто до ужаса. Передачи не принимают, уже 2 попытки было что-то передать. Человек был просто вот, ну, как вышел на улицу в летней одежде, с собой не было ни питья, ни теплой одежды. Абонент временно не... Спадарства, вось чуеце, спрабую скантактавацца з нашымі калегамі з іншых гарадоў Беларусі, каб яны распавялі, што адбывалася ў мінулую ноч. Аднак не заўсёды гэта ўдаецца. У мінулыя, дарэчы, дні блакавалі не толькі інтэрнэт, блакавалі кропкава таксама і мабільную сувязь, прынамсі нашым калегам адключалі тэлефоны, каб яны не маглі распавядаць праўду пра народны супраціў вось гэтай уладзе, якая ўсё больш нагадвае ваенную хунту.
Спадарства, чытаю, таксама заглядаю смс-паведамленні, якія вы нам пішаце. Вось што піша спадар Геннадзь з Воршы. Не трэба спасылацца на фашыстаў і гестапа. Яны нішчылі чужых, а гэтыя нелюдзі нішчаць сваіх. І сапраўды, спадарства, варта яшчэ раз вярнуцца да сілавікоў, нагадаць ім, што трэба не выконваць злачынныя загады. Калі вам кажуць збіваць, калі вам кажуць разганяць мірных дэманстрантаў, ні ў чым не вінаватых людзей, якія адважна, сапраўдныя патрыёты, найлепшыя людзі Беларусі, героі цяпер на вуліцах Беларусі ўсе гэтыя дні выйшлі абараняць свой голас і будучыню сваёй краіны, сваіх дзяцей, то вам трэба скласці вось гэтую ўсю зброю і перайсці на бок народу. Прэцэдэнты ўжо ёсць. Ужо ў берасці адзін міліцыянт зняў сябе шлем на вачах усяго натоўпу і перайшоў на бок народа. Таксама былі і іншыя міліцыянты, якія звальняюцца. Ну, але не ўсе хочуць выконваць Канстытуцыю. Вось тое, што мы бачыце на экранах, калі людзі выцягваюць, вось у Лідзе гэта было знята. Спадарства, таксама ўжо зараз хацеў бы папрасіць вас пра дапамогу, таму што гэтыя дні не толькі блакавалі інтэрнэт, але таксама блакавалі адмыслова і наш сайт belsat.eu. Калі вам удаецца ўсё ж такі адкрыць наш сайт з тэрыторыі Беларусі, то буду вельмі ўдзячны за нейкі водгук, можа быць смс, ці можа быць, калі ўжо ўключыўся інтэрнэт, пра гэта можна таксама напісаць у каментарах да нашай YouTube-трансляцыі на belsat.news, прабачце, Belsat News. Таксама у нас ёсць паралельны сайт Люстэрка, таму што Belsat.eu быў блакаваны. Гэта beltv.info, лацінкай beltv.info. Таксама прашу, калі ёсць магчымасць, спраўдзіць, ці адкрываюцца сайты нашага тэлеканалу. Спрабую ўсё ж такі далей звязацца з нашымі калегамі ў Беларусі. Пакуль гэта не вельмі лёгка, аднак спробаў, як то кажуць, не губляю, каб даведацца, што у нас адбываецца. А тым часам пакажам, спадарства, па ўсім замежжы праходзяць акцыі салідарнасці з беларусамі, і нават у аўтарытарнай Расіі беларусы не баяцца выходзіць пад амбасаду. І вось, спадарства, некалькі кадраў вашай увазе. Вось так, сотні людзей з ліхтарыкамі, плакатамі з беларускім сцягам, чырвона-белым, выходзяць пад амбасаду. Бачым вось такі пахавальны вянок Сашы ад народа. Сапраўды, Лукашенко ўжо сам сябе цалкам пахаваў. 2 чалавекі, вядома, што загінулі на пратэстах. Загінулі на пратэсце. Спрабую, спадарства, зноў-такі звязацца з нашымі калегамі ў Беларусі. Літаральна зараз, можа быць, гэта атрымаецца. І паспрабую патэлефанаваць, даведацца больш свежую інфармацыю, як то кажуць, з першых вуснаў. Вось, 97%, якія ўжо, на жаль, акрываўленыя, таму што загінулі людзі на пратэстах, людзі, якія выйшлі абараняць сваё канстытуцыйнае права. Кацярына Андрэева, вітаю, гэта варшаўская студыя. Кацярына, прывітанне. Распавядзі, калі ласка, што табе ўдалося пабачыць напярэдадні, што адбывалася ў Менску? Вітаю, калегі, вітаю гледачоў Белсату. Учора нам давялося быць ля метро Уручча. Там сабралася больш за 1000 чалавек па нашых падліках. Дарогу яны не перакрывалі, праспект менавіта, але прылеглыя вуліцы так. Вельмі была такая атмасфера інтэнсіўная, людзі запальвалі фаеры. Праз некаторы час пад'ехаў АМАП, і ўсе пачалі разбягацца ў розныя бакі, людзі забегалі ў пад'езды. Людзі таксама, як і на Пушкінскай пазаўчора, прапаноўвалі схаваць сябе ў кватэры людзей. Фактычна за некалькі хвілінаў з'явіўся АМАП і пачалі з двух бакоў праспекту наступаць са шчытамі, некалькі групаў.
кидали светогуковые гранаты и так само стреляли гумовыми кулями. Давялося усім, хто на балконі назирав за гэтым. І вось адтуль мы вялі здымку, якраз давялося присядаць на падлогу, таму што было так дастаткова гучна. Пасля, калі скончыўся такі масавы наступ, амабаўцы пачалі бегаць па дварах і па адным людзей просто выхопліваць і збіваць. Я назірала карціну, як 10 прыкладна амапаўцаў са шчытамі пабеглі за мужчынай, павалілі яго на зямлю і пачалі з розных бакоў збіваць дручкамі. Ну, вось такая карціна. Гэта працягвалася прыкладна з гадзіну. І таксама ёсць інфармацыя, што на Лагойскім тракце некалькі сотняў чалавек выйшлі ў гэты ж самы час. Тут абышлося без гранатаў і куляў, але тут таксама быў брутальны разгон і затрыманні. Ва Ўручы таксама былі затрыманні. На жаль, колькасць затрыманых сказаць немагчыма, бо людзі пабеглі ў розных кірунках, амап пабег за імі, але гэта было вельмі брутальна і вельмі гвалтоўна. Пры тым, што з боку саміх пратэстоўцаў усе дзеянні былі абсалютна мірнымі. Кацярына, распавядзі, калі ласка, ці ўсё ж такі пратэстоўцам вось на тваіх вачах удавалася неяк абараняцца, не даваць сваіх паплечнікаў затрымаць? Не, на маіх вачах я такога не назірала, гэтага не адбывалася. Калі яны пачалі кідаць гранаты, то проста людзі пабеглі ў рассыпную, вельмі шмат людзей было на баку гандлёвага цэнтру «Спектры», і вось яны пабеглі ў прылеглыя скверы, прылеглыя вуліцы, проста там пачалася страляніна. Немагчыма было пабачыць, ці там яны даюць нейкі адпор, але вось я падкрэсліваю, што ва Ўручы былі мірныя дзеянні дэманстрантаў і вельмі гвалтоўная рэакцыя сілавікоў. Пасля, ужо калі разагналі ўсіх, яны нават выцягвалі людзей з машыны, якія проста праязджалі міма, бо рух быў толькі часткова перакрыты на праспекце. Яны выцягвалі людзей з машынаў, збівалі іх. Таксама людзей, якія проста стаялі на прыпынку непадалёк, яны падбеглі да двух мужчын, паставілі на калені і пачалі вось так прыстаўляць зброю да галавы. Гэта вось таго, што мы назіралі. І пра пацярпелых невядома мне колькасць, але мы бачылі, што пад'ехала хуткая і вакол яе бегалі байцы ўнутраных войскаў, і гэта значыць, што ўсё ж пацярпеў хтосьці на Ўручы. Дзякую, Кацярына, за гэтае сведчанне. На сувязі была Кацярына Андрэева з Менску. І яшчэ раз захапляемся адвагай, бо працаваць цяпер на вуліцах сталіцы гэта як па сутнасці ледзьве не ў ваенных умовах. Яшчэ будзем звязвацца, даведвацца, што бачылі нашыя карэспандэнты, у прыватнасці, у мінулую ноч, а ўжо зараз меркаванне менчукоў, якія выйшлі на пратэст адстойваць сваё канстытуцыйнае права мяняць уладу. Радуюсь за наших людей. Наконец-то нашелся как бы гадкий, но повод сплотиться всем вместе и показать, что мы не из робкого десятка. Мы не сдадимся. Очень страшно. Но когда ты видишь количество людей, которые приходят и готовы бороться, ты надеешься. Ты живешь, как говорится, надежда умирает последней. И она умрет последней, мы будем стоять до конца. Всем вядома, что тут адбываецца. Адбываецца трэш, але людзі аб'ядналіся і выйшлі выказаць свае думкі. Я не ведаю, пераможам мы ці не, але хай там ОМОНовцы и вышестоящий усатый дядя трошечки пополохают. Бабушки в деревнях говорят, если бы он себя нарисовал 55, люди бы смирились, а 80 никто в это не верит. Это неправда. Ну, по поводу Тихановской думаем, что ее заставили дать такое интервью. Мы ее поддерживаем и за нее всей душой. Я за мирные все-таки перемены, поэтому неправильно так поступать с народом. Живе Беларусь! Вось так, гаспадарства, людзі выходзяць, натхняюцца
і адстойваюць сваё права, канстытуцыйнае права змяняць уладу праз выбары. Права, якое ёсць ва ўсіх нармальных, заходніх, развітых краінах, права, якога няма у аўтарытарных краінах і бедных краінах, вось, на жаль, краінах усходу, і Лукашенко ўжо 26 гадоў цягне нас на гэты таталітарны, аўтарытарны усход, дзе няма ніякого прасвету, дзе людзей не паважаюць, і з усяго свету людзі чамусьці хочуць з'ехаць на захад. А чаму? Таму што там ёсць свабода, а дзе свабода, там заўсёды ёсць магчымасці. А дзе няма свабоды, там заўсёды будзе застой, будзе, па сутнасці, такое пачуццё канцлагеру, а часам нават, на жаль, і рэальныя канцлагеры, як гэта ёсць, напрыклад, у Кітаі. Кіраўнік, дарэчы, Кітаю першы павіншаваў Лукашэнку, потым это зрабіў Пуцін, і яшчэ некалькі такіх лідараў краінаў накшталт Венесуэлы. А ўжо зараз спадарства відэа пра тое, як мінчукі, якія выйшлі на мірны пратэст, даюць адпор сілавікам, якія выкарыстоўвалі першыя пачалі выкарыстоўваць гумовыя кулі, светлашумовыя гранаты, пачалі калечыць ні ў чым невінных людзей. Фашисты идут! Молодцы! Камнями, молодцы. Горит табакерочка на Плеханова. Спадарства, вось так, на перадапошнім відэа, бо гэта ўсё адбываецца ноччу, досыць цёмна, цяжка разабраць, але на перадапошнім відэа, калі міліцыянты пераследавалі нейкага нявіннага чалавека і пачалі яго збіваць, спачатку былі крыкі абурэння на гэтых сілавікоў, аднак потым хтосьці з вакна выкінуў у бок міліцыянтаў старыя дзверы. Дзверы, што, праўда, па галаве сілавікам не патрапілі, але яны вельмі спалохаліся і перасталі збіваць чалавека і адбеглі. Вось так беларусы адчайна абараняюць сваіх ад людзей, якія абсалютна паводзяцца як злачынцы. Спадарства заглядаю таксама да нашых смс-паведамленняў. Выбачаюся, што адказваю толькі праз 20 хвілінаў пасля таго, як смс было высланае, але важная інфармацыя. Тут вось пытаюцца пра спадара, прозвішча не называю, Кірыла Віктаравіча 1990 году нараджэння, а таксама ягонага сябра Барыса Владзіміравіча, таксама 1990 году нараджэння. Пытаюцца, што вось іх затрымалі, калі яны выходзілі з метро Няміга і не могуць знайсці. Я зайшоў на сайт spring96.org, гэта сайт праваабарончага цэнтру «Вясна», дзе таксама уносяцца прозвішчы затрыманых, пра якіх вядома паімённа. Няма вось гэтых асобаў, няма ні Кірыла Віктаравіча, ні Барыса Владзіміравіча няма ў базе.
Іншая справа, што, магчыма, база будзе далей абнаўляцца, але сярод вось гэтых імёнаў, якія апублікаваныя цяпер на сайце «Вясны», няма. І таксама заахвочваю, калі што, звязвацца, калі у вас ёсць магчымасць, бо я разумею, што гэта не заўжды атрымліваецца, бо і тэлефоны былі заблакаваныя, недаступныя. Звязвацца з «Вясной» можна наступным чынам. Праз Тэлеграм, калі у вас ёсць інтэрнэт, сабака, далей лацінкай беларускай, «Вясна» СОС, адно слова. Таксама можна звязацца па тэлефоне, калі што, прашу гэта запісаць, альбо калі вы глядзіце на ютубе, гэта можна будзе адкруціць тое, што я сказаў, нумар гарадскі, менскі, 377 55 40, 377 55 40, і нумар яшчэ адзін мабільны, гэта 8029 543 38 66. Зараз я літаральна пастараюся напісаць гэта на аркушы паперы, каб таксама гэта было візуальна бачна. Тэлефоны праваабарончага цэнтру «Вясна», дзе можна даведацца інфармацыю пра затрыманых, спраўдзіць, а таксама паведаміць, калі вы ведаеце, што кагосьці затрымалі альбо нейкае парушэнне, можна вось на гэтыя нумары паведамляць. Літаральна праз секундаў некалькі я вам пакажу гэта на экране, нумары праваабарончага цэнтру «Вясна», спадарства, а потым будзем спрабаваць зноў звязацца з нашымі калегамі ў Беларусі, каб яны падрабязней распавялі, што адбывалася ў мінулую ноч у Менску, а таксама, можа быць, удасца дазваніцца і да іншых гарадоў. Вось гэтая інфармацыя, калі ласка, як можна звязацца з праваабарончым цэнтрам «Вясна», каб даведацца пра сваіх родных. Нумары тэлефонаў мабільныя плюс 375 29 540, пастараюся, каб можа не адсвечвала, паспрабаваць знайсці ракурс, 543 38 66, 8029 543 38 66, і хатні нумар менскі 377 55 40. А таксама ў тэлеграме можна звязацца сабака «Вясна» СОС, адным словам, калі ёсць інтэрнэт. Нашаму калегу з метро Казакевічу паведамляюць, што далі 10 сотняў арышту. Вось, дарэчы, вяртаемся, гэта тое самае відэа, дзе кінулі дзверы у бок амонаўцаў, недзе вось гэты момант быў бачны, калі прыгледзецца, а гэта ўжо палыхае табакерка на Серабранцы. Вось такім чынам людзі выказваюць свой пратэст супраць фальсіфікацыі выбараў, супраць таго гвалту, які адбываецца ў нашай з вамі любай Беларусі. Літаральна зараз паспрабуем звязацца зноў з Беларуссю, даведацца, што бачылі на ўласныя вочы нашыя карэспандэнты, як то кажуць, інфармацыя спраўджаная і з першых вуснаў. Вось вы бачыце, як у Серабранцы тут цёмна, але там закідвалі амонаўцаў камянямі. Хрысціна Чарняўская, вітаю, гэта студыя Белсату. Хрысціна, распавядзі, калі ласка, што ўдалося табе пабачыць напярэдадні і вось у мінулую ноч у сталіцы? Прывітанне. Ну што ж, трэці сотні ўжо прыцягваюцца пратэсты па горадзе Менску. Вось, людзі збіраліся ў некалькіх месцах па маёй інфармацыі. Гэта станцыя метро Уручча, гэта зноў жа на Рызе. На станцыі метро Спартыўныя спрабавалі людзі сабрацца, але ў іх не атрымалася. І яны расцягнуліся пасля вось ад станцыі метро Пушкінская да Каменнай Горцы. І вось я была сама на Каменнай Горцы і назірала на сутыкненні пратэстоўцаў і супрацоўнікаў АМАПу. Вось, трэба сказаць, што пратэстоўцы, яны былі настроены даволі так рашуча і сур'ёзна. Яны
тая групка, якая першая паспела дайсці да каменнай горкі альбо сфарміравацца ўжо на каменнай горцы, яны пачалі перакрываць праспект, перакрываць Прытыцкага і рабіць барыкады з таго, з чаго маглі. Гэта былі вазоны з кветкамі, якія стаяць уздоўж дарогі. Зразумела, што рэакцыя АМАПу на гэта была даволі рэзкая, тады ж яны адразу высыпалі з аўтамабіляў, стралялі, намагаліся даганяць людзей, і гэта нягледзячы на тое, што буферам паміж пратэстоўцамі і АМАПам былі аўтамабілісты. Таму утварыўся вялікі корак такі з аўтамабілістаў, якія якраз сталі буферам паміж гэтымі двумя сіламі. Хрысціна, ўсё ж такі з таго, што я пачуў, ідзе супраціў міліцыянтам, якія прымяняюць гвалт, людзі таксама спрабуюць адбівацца і неяк адбіваць тых, каго затрымалі. Так, сапраўды, людзі, варта сказаць, што сярод пратэстоўцаў ёсць тых, хто выключна ходзіць на мірныя гэтыя акцыі, каб пастаяць і выказаць сваё меркаванне, што ён не згодны з тым вынікам, які атрымаўся на гэтых прэзідэнцкіх выбарах, так сказаць. А ёсць тыя, хто сапраўды ідуць дзеля таго, каб ужо больш сілавымі метадамі паказаць, што надакучыла, што ўжо няма сілы цярпець. Яны дапамагаюць адзін аднаму. Людзі падтрымліваюць. Зараз вельмі вялікая салідарызацыя атрымалася ў грамадстве. Таму як бы так. Дзякую вялікі. Хрысціна Чарняўская была на сувязі. Яшчэ раз хачу сардэчна падзякаваць табе за гэтую працу. Гэта вымагае вялікай грамадзянскай адвагі цяпер быць там у, скажем так, у гушчы гэтых усіх падзеяў. Хрысціна Чарняўская была з намі на сувязі. Між тым, спадарства, тое, што адбываецца ў Беларусі, таксама прабіваецца, вядома, у замежныя медыі. І Беларусь, напрыклад, у Польшчы гэта тэма нумар адзін, практычна ўсе медыі і тэлебачанне паказваюць, што адбываецца ў Беларусі гэтыя дні. А тым часам таксама пачынаюць ужо рэагаваць і палітыкі. Нашыя, прынамсі, нашыя еўрапейскія суседзі, перадусім Літва і Польшча, вельмі уважліва сочаць. Напярэдадні, напрыклад, у сталіцы Латвіі міністры замежных справаў Эстоніі, Фінляндыі ды Польшчы сабраліся, каб азначыць стагоддзе мірнай дамовы між Латвіяй і Расіяй. Але падзеі ў Беларусі выйшлі для нашых суседзяў на першы план. Дыпламаты падтрымалі неабходнасць агульнаеўрапейскіх дзеянняў адносна ўладаў Беларусі, каб спыніць жорсткасць і гвалт на вуліцах беларускіх гарадоў. Пры гэтым незалежнасць нашай дзяржавы з'яўляецца абсалютна неабходнай для рэгіянальнай і еўрапейскай стабільнасці. Але афіцыйна абвешчаныя вынікі гэтых выбараў прызнаць ніяк нельга. Давайте паслухаем міністраў. Гвалт проста супакоіць сітуацыю. Дзеля гэтага мы мусім націснуць на ўладу Менску. Сярэднетэрміновая мэта проста вызваліць палітычных вязняў і аднавіць захаванне правоў чалавека ў Беларусі. Таксама мы можам назваць далёкую мэту дыялог. Мы хацелі б заклікаць уладу ў Менску да дыялогу з прадстаўнікамі грамадства. Санкцыі трэба разглядаць абавязкова, бо Еўразвяз мусіць тэрмінова аказаць ціск, каб спыніць гвалт супраць мірных дэманстрантаў. Еўразвяз узгоднена выступае супраць выкарыстання адміністрацыйнага рэсурсу як інструменту ў дачыненні палітычных апанентаў улады. Таксама мы выкарыстоўваем ініцыятыву «Усходняе партнёрства», каб падтрымаць грамадзянскую супольнасць Беларусі. Але гэта той выпадак, калі беларускі народ сам вызначае сваю будучыню. Мы мусім быць вельмі занепакоены станам беларускай моладзі, агулам маладых людзей у Беларусі. І калі мы разважаем пра санкцыі, то мусім быць вельмі асцярожнымі, каб не парушаць кантакты маладых людзей і звычайных беларускіх грамадзянаў з Еўразвязам. І больш свежая, яшчэ больш актуальная заява ёсць міністра замежных справаў Эстоніі. Спадар Урмас Рейнсалу прапанаваў
беларускую тэму, кажа, трэба абавязкова ўвесці ў парадак дня пасяджэння Рады бяспекі ААН. Паколькі яна з'яўляецца важнай як з пункту гледжання нашага рэгіёну, гэтак і нашых каштоўнасцяў. Вось што заяўляюць у МЗС Эстоніі. Між тым, Літва і Польшча вельмі уважліва сочаць за тым, што ў нас адбываецца на вуліцах. Яны не прызнаюць гэтыя выбары прэзідэнта празрыстымі і справядлівымі, ды заклікаюць улады Беларусі спыніць ужыванне гвалту супраць грамадзянаў. Афіцыйныя Вільня і Варшава жадаюць, каб быў скліканы экстрэнны саміт краінаў усяго еўразвязу, каб усе разам дзейнічалі ў абарону правоў беларусаў. Давайте з гэтай нагоды паслухаем каментар міністра замежных справаў Літвы Лінаса Лінкевічуса. Смотрим с настороженностью, с недоумением, и, конечно, мы разочарованы таким ходом событий. Если лидер страны считает, что выборы был праздник, да, то некоторые, может, даже большинство чувствует, что они унижены, и над ними посмеялись, то трудно найти общий язык здесь. И применять дальше силу, это, конечно, и как бы держать как бы заложниками всю страну, наверное, неправильный выбор. Люди, они все-таки достойны, чтобы их услышали, они достойны, чтобы их уважали, их мнение. И зависит, конечно, от многого, от их решимости, конечно, высказывать это время, это мнение, но и, конечно же, от действий властей, поскольку они пока выбрали такой способ силы, вместо того, чтобы все-таки иметь какой-то диалог. Так что нам трудно сказать, но, конечно же, очевидно, что наша позиция должна быть консолидирована в международной арене, особенно в международных организациях, как Евросоюз. Нужна какая-то коррекция отношений и должны быть какие-то политические последствия. Какие меры вы Я сейчас не могу сказать, что будет, но будем договариваться, но, наверное, вы согласитесь, что если что-то так свершилось, должны быть последствия просто. И все-таки статус Светланы... Не исключая санкции, надо об этом тоже говорить. Вось так, спадарства. Вось так, спадарства. Тое заявіў спадар Лінас Лінкевічус, міністр замежных справаў Літвы, пра сітуацыю ў нашай краіне. Нагадаю, што ў Літве другі дзень знаходзіцца Святлана Ціханаўская, кандыдат на пасаду прэзідэнта Беларусі, якая паводле пратаколаў практычна ўсіх з пасольстваў і консульстваў Беларусі за мяжой выйграла выбары ашаламляльным поспехам. А таксама выйграла выбары паводле тых пратаколаў, якія не былі фальсіфікаваныя членамі камісіяў. Члены камісіі прызнаваліся па ўсёй краіне ў дзесятках камісіяў пра тое, што ім было страшна, але яны гэта рабілі дзеля будучыні сваіх дзяцей. Вось, напрыклад, у Горанні быў самы такі моцны выпадак, пра якія 100% мы ведаем. Гэта абсалютна відавочна. Інфармацыя пацверджана, што ў Горанні АМАП змушаў выбарчую камісію ў школе нумар 32 фальсіфікаваць пратакол. Выбарчую камісію проста зачынілі ў школе, бо яны не хацелі падпісваць пратакол з фальсіфікаванымі лічбамі, спушчанымі ім зверху. Там настаўнікі вырашылі палічыць сумленна галасы, і амапаўцы прыехалі, ціснулі і ў выніку вымусілі камісію падпісаць пратакол, дзе Ціханаўскай далі 56% галасоў. А насамрэч палічылі, што на ўчастку у школе нумар 32 ў Горанні Ціханаўская набрала 78% галасоў. І падобная сітуацыя, дзе Ціханаўская адназначна выйгравала ў першым туры у дзесятках камісіяў па ўсёй краіне. Ёсць таксама сведчанні, як старшыні выканкамаў, прынамсі на Віцебшчыне так было, тэлефанавалі камісію, гаворвалі, казалі, што не надо из общего ряда выбівацца, не надо этой отваги і так далей. А ЦВК таксама, каля іх пыталіся пра пратаколы, вось там, дзе Ціханаўская выйгравала, яны казалі, што не могуць нешта там атрымаць ад іх гэтыя пратаколы. То бок, суцэльная адбываецца фальсіфікацыя па ўсёй краіне. І літаральна зараз паспрабуем зноў ужо які раз звязацца з нашымі калегамі уласна з Менску, паспрабуем даведацца больш актуальнай інфармацыі з першых вуснаў пра тое, што адбывалася ў сталіцы
вось у мінулую ноч і мінулы вечар. Шмат нам пішуць смс-паведамленняў характару такім такой падзякі Белсату. І дзякую вам, перадусім, шановнае гаспадарства. Мы ганарымся, мы ўсе зараз ганарымся, што мы беларусы, што мы змагаемся за свабоду. Галіна Абакунчык, наша калега, вітаю, гэта варшаўская студыя. Галіна, нагадай, калі ласка, вось нас глядзяць гледачы і ўжо таксама далучаюцца на Ютубе новыя людзі, якія недавно толькі нас глядзяць. Нагадай, што табе вось удалося пабачыць у Менску напярэдадні і ў мінулую ноч? Цягам дня ў Менску такая напружаная абстаноўка была, як і папярэднія дні адразу пасля галасавання. І ўжо к другой палове дня зноў пачаліся усталёўвацца кардоны ў цэнтральнай частцы, а бліжэй ужо да 6 гадзін вечара сталі спыняцца станцыі метро. Асабіста я не змагла даехаць да свайго месца, куды мне было патрэбна, ўжо о 18 гадзіне. Былі перакрытыя цэнтральныя часткі ад вакзалу, наступная Кастрычніцкая, Куба Коласа, па другой лініі таксама па 4 станцыі было закрыта. І ўжо о 18 гадзіне на станцыі метро Пушкінская там адбываліся проста нейкія неверагодныя падзеі, у тым сэнсе, што цягам дня людзі прыходзілі з белчырвона-белымі кветкамі, са стужкамі і прывязвалі іх каля станцыі метро. Там ёсць такія металічныя агароджы, вось на гэтай агароджы людзі прывязвалі як знак шанавання тых брутальных разгонаў пацярпелых, што было напярэдадні. А ўжо о 18 гадзіне там стаялі ўзброеныя людзі у камуфляжнай форме, у касках, у бронекамізэльках са зброяй, якія пры ўваходзе ў метро выхоплівалі мужчын, якія, на іхнюю думку, можа, нейкія выклікалі ў іх, не знаю, падазрэнні, асацыяцыі, цяжка меркаваць. Прынамсі, я бачыла у кавярню, якая агароджаная таким драўлянай агароджай, это месца кавярні. Так вось у гэтай загародцы такой, дзе мусілі людзі сядзець і адпачываць, так там стаялі мужчыны з закладзенымі рукамі за спіну. І іх вартавалі этой спецслужбы са зброяй. І калі нехта з мінакоў спрабаваў там штосьці казаць гэтым вайскоўцам, казаць, што адбываецца ўвогуле, то яны хуценька яго хапалі, гэтага чалавека, і ставілі, дадавалі ў тую ж самую групу людзей затрыманых. Вельмі былі людзі абураныя, вельмі шакаваныя фактычна такім відовішчам, бо вельмі многія вярталіся з працы, яны не маглі ўвайсці ў метро, бо станцыя была закрыта, і яны наверсе назіралі такую карціну. Ну і далей у цэнтры горада было перакрыта, як заўжды, ўжо гэтымі апошнімі 3 днямі, усе падыходы далёка да саміх цэнтральных плошчаў яны агароджаныя. На месцы першых падзей, там вуліца Німіга Стэла, там стаялі просто на вуліцы, правяралі змесціва сумак, кішэняў, асабліва маладых людзей. Тая моладзь, якая прагульвалася, яны спынялі і тут жа правялі. І некаторых затрымлівалі. На якой падставе? Што яны там бачылі? Што яны там знаходзілі? Якое падазрэнне выклікалі людзі? Ці што ім людзі тыя сказалі, што іх не задаволіла? Невядома. Але на маіх вачах садзілі асобных людзей у мікрааўтобусы. Там же каля палаца спорта была сканцэнтравана агромная колькасць спецтэхнікі, аўтазакі, машыны для разгону людзей з металічнымі шчытамі наперадзе. Вайскоўцы у машынах, крытых брезентам, там, відаць, жаўнеры вайсковыя розных войскаў, бо іх абсалютна розная форма, іх там вельмі поўна. Точно такая ж проста магутнейшая канцэнтрацыя под мостом каля плошчы Незалежнасці, якая злучае, мост, які злучае вуліцу Маскоўскую, плошчу Незалежнасці, побач з вакзалам. Просто неверагодная колькасць. Я на ўласныя вочы не бачыла столькі адначасна такой вялікай колькасці гэтых спецслужбаў. Ну і частка іх, якая была ў цэнтры, вельмі хутка быў перакрыты рух, і яны проста на шалёнай такой хуткасці праляцелі па вуліцы Німіга, па вуліцы Купалаўскай, па праспекту Незалежнасці і паехалі ў Серабранку.
Сябранцы ў гэты час адбывалася такое працяглае супрацьстаянне людзей з вот этими спецслужбами. Люди вышли шмат, это уже было о 10 вечера прикладно, але люди вышли на улицы шмат раней, 10 годинаў о 20. Яны скандавали лозунги, яны кричали «Уходи», гукали вельми злаженно, вельми активно. То есть там нема певной организации, там организаторы все. Вот, то есть починают скандовать, его все подхопливают, машины начинают сигналить. И молодые люди вышли на дорогу. Вот тогда приехала эта техника, вышли спецназовцы у шлемах, у касках, и тут же отшапили эту молодь. Там люди самых розных узростов, но их звичайно, перш за все, полюють за молодь. Я б сказала, полюють і хапають. Гоняються за ними, хапають не это, перш за все, молодых людей. Так ось, коли вони їх окружили, то інші кинулися на виручку і їх визволили. Тоді міліціянти відступили, сели у своей машины, они фактично не отваживались выходить, потому что великая колькость людей была, и люди были вельми узбуджены, не то, что узбуджены, але были вельми обуренные вот этими поводинами, вот этим подавлением силовым. И кричали «Уходи», кричали народ, милиция с народом, але почали выбухать выбуховки, почали мощные выбухи гучать под окнами домов, и тогда кричали фашисты, гукали фашисты. «Живе Беларусь!» І ось цей час міліціянти перекрили проспект Рокоссовського, який така буйна артерія у той час і городу, і воголя вона сама по собі буйна. И там весь транспорт стал на километры. То есть на километры стояли все машины, люди вышли с своих авто, сигналили, скандовали. И это дожилось до 12 годины ночи, когда приехали подмацаванне, приехали войсковцы, бо они все в розной форме, все. Есть узброенные шлемами, щитами, это одна, видать, подразделение, инше подразделение там в черной форме, инше подразделение в зеленой форме, як казали мінаки на вулицях, бо натурально ніхто з владу таку інформацію нікому не дасть. Але хтось працює у цих спецслужбах, хтось свояков має, і ця інформація все одно розходиться. Так ось ці люди кажуть, люди на вулицях кажуть про те, що это войсковцы из разных регионов Беларуси сюда привезены в Минск и кинутые вот на подавление этих мирных акций. Это соправды, это тяжко не поверить, бачачи вот разностайность этой присутности силовой. И вот здесь уже около годины ночи вот таким чином были люди окружены, и таким чином подавлен это был этот протест. И здесь уже о године ночи уже просто опошних людей там те затрымливали, те не поспевали утекать, и на этом вот такое сопротивление было завершено. Дзякуй вялікі. Галіна Бакунчык была на сувязі з Менску, распавядала пра тое, што адбывалася ў сталіцы ў мінулы вечар і ноч. Спадарства заглядаю таксама да СМС-паведамленняў. Пытаецеся вы пра лёс сваіх родных і сваякоў. І вось тут было пытанне пра прозвішчаў не называю, пра спадарыню Святлану і спадара Андрэя. Зайшоў я на сайт праваабарончага цэнтру «Вясна», дзе публікуюцца звесткі пра затрыманых. Там сапраўды пацверджана, што спадар Андрэй затрыманы, але, на жаль, няма месца знаходжання. Невядома, які гэта раус ці изолятор, ці што, не напісана. А наконт спадарыні Святланы, то ейнага імя і прозвішча ў базе няма. Таму так вось ужо выглядае. Спадарства, зараз яшчэ пакажам вам некалькі кадраў з таго, што адбывалася напярэдадні, таксама ў мінулую ноч, пасля чаго вернемся да эфіру і будзем звязвацца з нашымі калегамі і зачытваць таксама свежую і актуальную інфармацыю. Мне 15. Ребенка избили. Вам на самим сколько лет? Это ребенок. Давай быстрее. Давай на Маркетечи 10, быстрее. Быстрее. Мне 15. Отпустите ребенка, не совершеннолетний. Ногами по лицу. Это гранаты, ребята, это гранаты. Пушкина 33, Сань. Послушайте себя, свою совесть хоть раз. Вы живете за налоги людей. Почему вы не отвечаете? Вы понимаете, что вы детей задерживаете? Это школьники.
Отпустите, он ребенок. Я говорю, отпустите. Как твоего сына так душили? Соседи, Пушкина 33. Пушкина 33. Отпустите его, это ребенок! Быстрее, ждем на 6 минут. Вам не стыдно? Отпустите ребенка! Отпусти, я тебе сказал! Отпусти! Быстрее! Грузи, грузи! Сюда! Граната! Земля! Остановили машину, подъехал бус, вытащили человека из него. С оружием стоят. Метро спортивное. Что он такое? А почему это? Фу! Позор! Фу! Позор! Фу! Помогите! Помогите! Руки за... Иди сюда, блядь! Что ты там как крыс? Смелый такой? Гондон! И я верю, что они станут на нашу сторону. Да. Да. Это случится. Я рад, что у вас тут здесь живу, расходимся. Что мне запрещает отсюда уходить? Вот дело берет. Ну, где ваш командир? Что у меня? Какое оскорбление? Я нахожусь на улице. Я здесь родился 42 года. Что вы меня прогоняете? Я с беременной женщиной гуляю по улице. С ребенком. Вы мне запрещаете? Может, еще расстреляете беременную женщину? Вам не стыдно? Вам не Мне стыдно? 15. Ребенка избили. Чувак, Вам чувак, на самим мне сколько 15. лет? Это ребенок. Давай быстрее. Давай на Мартингейче 10, быстрее. Быстрее! Мне 15.
Это гранаты, ребята, это гранаты! Пушкина 33, Сань! Послушайте себя, свою совесть хоть раз! Вы живете за налоги людей. Почему вы не отвечаете? Вы понимаете, что вы детей задерживаете, школьников? Да. Отпустите, он ребенок. Я думаю, вас отпустите. Сами не делайте. Твоего сына так душили. Соседи, Пушкина 33. Пушкина 33. Отпустите его, это ребенок! Быстрее. Идем на 6 минут. Он не стыдно! Отпустите ребенка! Отпусти это, сказал! Отпусти! Грузи, грузи! Сюда! Что вы делаете? Граната! Остановили машину, подъехал бус. Вытащили человека из него. С оружием стоят. Метро спортивное. Что там такое? Это что круто? Фу! Позор! Фу! Позор! Фу! Помогите! Руки завтра. Иди сюда, блядь. Что ты там как крыс смелый такой? Гондон. Спадарства, ну што ж, вяртаемся таксама да трансляцыі. Для вас у студыі працуе Вітаўт Ціўчык, і ўжо зараз неўзабаве будзем далей працягваць разам з вами даведвацца, што ў гэтую ноч адбывалася ў Менску, таксама ў іншых гарадах Беларусі. Паспрабуем даведацца, што нечага больш такого падрабязнага з першых вуснаў. На сувязі Ларыса Шчыракова з Гомля. Ларыса, вітаю, гэта варшаўская студыя. Распавядзі, калі ласка, што цяпер адбываецца ў Гомлі, дзе ты знаходзішся? Я знаходжуся пад СІЗА номер 3. Гэта следчий изолятор, куди привозять уже по криминальных справах, тих, кого подозревають по криминальных справах. Але так як уже все були переповнені у нас наші ІЧУ, всіх затриманих, не всіх затриманих, частку затриманих 9 і 10 жнивня привезли у СІЗА номер 3, ось по вулиці Книжной. І свояки зараз собралися, ну, человек 50, напевно, собралися, каб
передать своим своякам передачи. И на самом деле это был еще той квест высветлить, где находится затриманный свояк, потому что не давали просто информацию. Люди никакий день не могли высветлить, где находится затримание. И вот они зараз тут находятся, тут, люди ж не ведают, они николи не сутыкались с этим. И они нечто принесли, а теперь высветляют, что треба там неким іншим чином это паковать, что это берут, где-то не берут, они раздруковывают где-то спиши. Там с некого такие движения что-то отбывается, перепаковываются, потому что они вот высветили, что только так берут, а не так. И весь час тут подъезжают, вот зараз на таксовцы подъехали, так само люди с котомками, как передавать передачи. То есть тут уже, довольно богато людей. Человек 50 минимум. Ларыса, а што адбывалася? Ці ўвогуле нешта было ў Гомелі ў гэтую ноч і напярэдадні? Слушайте, я бачила, в эту ночь ничего не бывало, только 10-го. Были протесты только 10-го. Але ў минулыя ночы, вось, бо нас глядзяць таксама людзі, які толькі ўключыўся інтэрнэт. У минулыя ночы выходзілі ж людзі ў Гомелі? Да. Я вам скажу, что максимально тут было, я сама была 9-го на улице Советской, потому что, в принципе, эпицентр был, началось все с площади, люди собрались на площади Ленина, а потом их мама подтуль вытеснул на улицу Советскую, люди ходили по улице Советской, машины подтрымливали, сигналили, люди кричали, там, «Сыходь», «Можем, переможем» и так далее. То есть весь этот движ был очень несколько годин по улице Советской до танка. И уже об 11-й године там начался массовый хапун, массовое затримание. Но я лечу, вот по моих подликах, это не больше 2000 людей находились в этот час, там, 10, 11, 11, 12, находились на Советской улице. Ось, от площади Ленина до площади Повстания, вот где эпицентр был. Дзякую сардэчна. На сувязі была Ларыса Шыракова з Гомля, якая цяпер знаходзіцца пад ізалятарам, куды прыйшлі сваякі, каб даведацца, што з іхнымі блізкімі. А мы зноў пераносімся пад ізалятар на Акрэсціна, слова менчукам, якія сабраліся там, у сталіцы. Трое суток уже. Жену забрали с избирательного участка 9 августа. Третьи сутки находится здесь. Хотя бы я знаю, что она здесь. Потому что многие люди просто не знают, где их родственники. 9 числа людей забрали с площади. И до сих пор люди не знают. Просто они обращаются в разные тут 2 учреждения. Ни списков, ничего не дают. То есть просто отвратительное отношение к людям. Завтра, надеюсь, будет суд. Надеюсь, все-таки у нас хоть как-то законы в стране сработают, что больше 3, когда 72 часа, и должно быть решение суда, либо человека отпускают. Задержали моего сына с рабочего места. Просто пришли и забрали, привезли. Где он сейчас, мы не знаем. Вроде бы как здесь должен быть. Там в списках нету его. Ждем сюда. Будем сидеть, пока что-то не узнаем, потому что я не уеду так. Задержана дочка, я предполагаю, что она задержана, хотя точной информации нет до сих пор. Я вот здесь с утра, обещали предоставить какие-то списки, но утром ничего не предоставили, обещали предоставить вечером, тоже никаких списков, вечером какие-то списки были, но моего ребенка там, не оказалось. Потом я отстоял еще вот там 1,5 часа очередь вот в том окошке, которое сзади, и тоже никакой информации, к сожалению, получить не удалось. Не знаю, мне кажется, это специально делается для того, чтобы, поиздеваться, что ли. Завтра, конечно, я сюда приду и в Жодино поеду, потому что говорят, что много людей отсюда увезли в Жодино. Будем искать. Ось так, господарства, выглядаюць справы пад ізалятарам на Акрэсціна. Турма, якая стала сапраўднай беларускай бастыліяй, дзе пастаянна ўсе 26, трошкі менш гадоў кіравання Лукашэнкі, бо ён не адразу асмельваўся саджаць нязгодных з яго рэжымам у турму. Гэта ўсё было трошкі паступова. Менавіта гэта месца, куды звозілі ўсіх палітычных вязняў. Вось так. А зараз, господарства, покажем вам, што адбываецца ў Менску каля станцыі метро Пушкінская, дзе загінуў маніфестант, і гэтую смерць пацвердзіла нават міліцыя.
Люди принесли кветки. Гэта відэа менавіта сённяшняе, бо напярэдадні таксама вельмі масава людзі прыносілі кветкі і відавочна, што іх хіба адтуль хтосьці асмеліўся прыбраць, у каго не было сумлення, альбо хтосьці хацеў прагнуцца за маленькі заробак свой, можа быць і нейкі камунальнік. Але сёння людзі прынеслі зноў новыя кветкі на месца гібелі маніфестанта. Маніфестанта, імя і прозвішча якога мы не ведаем, але адназначна можна сказаць, што ён павінен быць у пантэоне герояў Беларусі. Чалавек, які выйшаў адстойваць сваё канстытуцыйнае права змяняць уладу, чалавек, які загінуў за свабоду. Вось часта кажуць, што беларусаў нібыта беларусаў абвінавачваюць, што ім незалежнасць на галаву звалілася і гэтак далей, што яны не змагаліся і ніхто там не паміраў за свабоду, як у іншых краінах. Гэта таксама, дарэчы, неправда, бо многія пакаленні беларусаў доўгія змагаліся за незалежнасць. Аднак ужо нават сёння, пасля гэтых вось начэй, ніхто не павінен асмельвацца нас абвінавачваць, што нам нешта валіцца з неба, бо ўжо ёсць смерці на вуліцах за свабоду нашай краіны, за дэмакратыю, за вольнасць, за тое, каб проста людзьмі звацца і быць гаспадарамі на сваёй зямлі. Тое, што павінен адчуваць народ. Вось так, шаноўнае спадарства, таксама паведамляюць, тут нам пішуць багата смс-паведамленняў, таксама калі маеце інфармацыю, то, калі ласка, пішыце. Пішуць, напрыклад, што ў горадні і Магілёве ездзіла ваенная тэхніка для устрашэння, а інтэрнэт там з'явіўся толькі о 7 раніцы, але, магчыма, не ва ўсіх. Спрабуем таксама ўжо зараз пасля вось гэтага відэа паспрабуем скантактавацца з іншымі нашымі калегамі ў Беларусі, каб яны распавялі пра актуальную сітуацыю і тое, што адбываецца ў Беларусі. Павел, прывітанне. Павел Мажэйка на сувязі з горадні. Ведаю таксама, што побач з табой знаходзіцца спадарыня Тацяна Кулевіч. Ці мог бы ты ёй даць слова? Мы ў жывым эфіры, гэта студыя Белсату тэлефануе. Так, перадаю. Прывітанне. Тацяна, вітаю. Распавядзі, калі ласка, што адбылося з Русланам, як яго затрымлівалі і, уласна, вось пра гэтую всю сітуацыю для нашых гледачоў. З Русланом Кулевічем, рэдактарам Гронна Лайф. Мы с Русланом и еще журналисткой из Тутба и хозяином магазина стояли возле входа в магазин, вдалеке от людей, которые пришли на митинг. Людей было тогда немного. Мы стояли вчетвером и начали подъезжать машины. Бус, БТР, или как вот он, с автоматом, и автозак. Мы думали, они проедут мимо к толпе, но они целенаправленно остановились прямо возле входа в магазин. Наверное, их привлекли жилетки журналистов, потому что журналисты были помечены как пресса, то есть они знали, кого они задерживают. Вот. И мы дождались, пока добежит еще одна журналистка, но парень не успел закрыть дверь магазина, они вломились в магазин. Очень сильно избили вот этого парня, который магазин закрывал, и они упали на меня. Все троем, два ОМОНовца, этот парень. После этого начали задерживать меня, несколько раз ударили и потащили за руку просто в автозак. Как задерживали Руслана, я уже не видела, но я слышала прекрасно. Меня уже закрыли, его как раз тащили. Очень сильно избивали. У него больная нога, его били по этой ноге как раз. Он кричал: нога, нога. Я кричала: не бейте по ноге, потому что она, больная нога, нельзя по ней бить. У него там варикоз, очень сильно. Его очень сильно избили. И в автозаке у него не забрали телефон. У меня сразу все вещи забрали. У него не забрали телефон. Когда его закрывали, Руслан говорил: зачем вы меня задерживаете, я же журналист. И ОМОНовец кричал, что таких, как ты, тварей надо убивать, что из-за таких, как ты, война и будет,
что была бы моя воля, я бы тебя прямо здесь пристрелил. Ну, у Руслана забрали телефон, и у него была возможность позвонить. Он сделал 2 звонка, это услышали, опять открыли, еще раз его избили. Он очень сильно кричал. Потом, когда выводили, что-то говорили про помеченных, задержанных и непомеченных. Вот Руслан как раз был в числе помеченных, его вывели одного из первых и тоже сильно избили, положили лицом на асфальт. Руслан сказал, что я беременна, меня уже вывели аккуратно, нормально, и сказали, если будешь аккуратно, ничего не сделают. Я видела, как Руслан лежал, его опять били по ногам, остальных парней, которых задержали, их тоже избивали, но не так сильно. Потом я уже сидела в кабинете, Руслан был в соседнем кабинете, я слышала, как он говорил. Он им говорил, что он журналист, я же пишу книги, я пишу статьи, я ничего плохого не делал, то есть я с камерой стоял на работе, то есть вы не имели права меня задерживать. Они начали смеяться, хлопать в ладоши, что ха-ха, как смешно, твои книги там никому не нужны. Он просил поддержки у сотрудников, они просто все смеялись и били опять. Было слышно, как он опять кричал: «Нога, не трогайте ногу». Больше я уже ничего не знаю, что было дальше. Я спрашивала у девушек, которые стояли со мной, которые меня задерживали. Они сказали, что раньше 2 туда нога лучше не приходить. Никакой информации раньше мне не дадут. Я очень надеюсь, что сегодня, конечно, отпустят, но избили очень сильно. Дзякую вам, спадарня Тацяна, за гэтае сведчанне. Ваш муж Руслан Кулевіч сапраўдны герой, выдатны журналіст, пісьменнік. І мы вам дзякуем, трымайцеся і ўсё ж такі памятайце, што ўсе нармальныя людзі разам з вамі, ўсе нармальныя людзі вас падтрымліваюць. Гэта было сведчанне спадарні Тацяны Кулевіч, жонкі журналіста, рэдактара Гродна Лайф Руслана Кулевіча, выдатнага чалавека, які піша кнігі, які паказвае гісторыю гарадзеншчыны, таксама для беларусаў, для замежнікаў, шукае людзей, якія былі звязаныя з горадняй у Польшчы, у Злучаных Штатах Амерыкі, у заходняй Еўропе. Чалавек, якога ведаюць таксама за мяжой. І вось так мэтанакіравана на яго накінуўся АМАП. Менавіта яго спецыяльна збілі і яшчэ ударылі, моцна збівалі менавіта па хворай назе. Вось што робіцца спадарства. 2020 год, і падкажыце хоць адну краіну ў Еўропе, дзе так вось сябе паводзяць сілавікі. У любой бы краіне бы чакала суровая кара, засадзілі б надоўга ў вязніцу, але у нас прыярытэт у сілавых органаў не абараняць Канстытуцыю, не быць з народам, а абараняць аднаго чалавека, які па сутнасці, можна смела казаць, проста узурпуе ўладу. Балюча, канешне, пра гэта ўсё слухаць, але важна, што людзі і ў тым ліку ва ўсіх гарадах практычна спрабуюць хоць неяк даваць адпор вось гэтым бандыцкім дзеянням з боку сілавікоў. Таксама чытаю вось паведамленне СМС. Пропали 2 польских парня, предположительно арестованы в Минске. Каспар Синицкий и Витольд Добровольский. Предположительно арестованы в столице. Пожалуйста, если кто их видел, напишите на Фейсбуке в группе «Белорусы в Варшаве». Спасибо. Белсад, спасибо. Шукаюць палякаў Каспара Сініцкага і Вітальда Добровольскага, якіх арыштавалі ў Менску, але невядома іх месцазнаходжанне. Між тым, на сувязі Зміцер Ягораў, кіраўнік рэдакцыі інфармацыі. Зміцер, прывітанне. Прывітанне, Вітаўце, прывітанне ўсім гледачам. Зміцер, распавядзі, калі ласка, што цяпер адбываецца ў горадні, дзе ты цяпер увогуле знаходзішся, якая ёсць інфармацыя? Я вось толькі што слухаў аповеды жонкі нашага калегі Руслана. Канешне, мурашкі па скуры, гэта неверагодны жах, это вот тое, што адбываецца цяпер у горадні. Але я цяпер знаходжуся ў Лідзе, літаральна 3 хвіліны таму я быў каля ізалятара правапарушальнікаў. Гэта такі досыць змрочныя некалькі будынкаў на водшыбе горада, агароджаныя. Ну і там зараз каля ізалятара нічога не адбываецца, але я так падазраю, што людзей там вельмі шмат, таму што да нас выйшаў міліцыянт, калі мы там круціліся, скажем так, пачаў задаваць пытанне, што мы тут робім. Мы пачалі задаваць пытанне ў адказ, і апынулася, што тых, каго затрымалі ў Лідзе гэтымі днямі, тых, каго трымаюць за кратамі, іх трымаюць, хутчэй за ўсё, ў розных кропках
потому что міліцыянт сказал, что затрыманные находятся ў гэтым изоляторе, и так само можно шукать своих родных, близких, як він сказав, у памежників, так, це військова частка памежників, вона от туди звозять тих, кого затримали, бо відовочно, що не хватає місця у ізоляторі. Так само утримлюють людей, можуть утримлювати, як сказав цей працівник міліції, можуть утримлювати непосередньо у відділеннях міліції. Ось така ситуація. Що дотичиться апошніх подій у Ліді, то я сюди приїхав поздно уночі. Єдине, що ведаю, що люди збиралися не вельми шмат. Як мені сказала одна з місцевих жихарок, що трохи шуму було, трохи пошумели, а ведь були некие массовые затримания, мне ще не удалось удокладнить. Так само я був на центральном пляце у Ліді, і він огорожений турнікетами. До гэту границы так само турникеты стоять. Відовочно, що якби влада рихтується до супрацьстояння дальнейшего, що люди будуть далі виходити. Змісер, ти кажеш, що там дастаткова шмат людей, бо була так само інфармація з різних гарадоў Беларусі, што міліцыянтам ужо просто няма куды пакаваць затрыманых і што нават пасля пэўнай гадзіны ночы, пасля мітынгаў перастаюць затрымліваць. Ці ты нешта такое чуў падобнае сведчанні? Я не чув наконт того, как перестали затрымліваць, але абсолютно переконаны, что информация правдивая про то, что усе месцы, где можно затрымаць людей, яны просто переполненыя. Як я казав, я був каля ізолятора, і ось міліціянт каже, каб шукати людей так само у інших місцях, коли людей вже починають звозити до військовців, у памежні частки, ну, це відовочно свідчить про те, що місця у міліції просто нема. Так само ми з ним трохи порозмовляли з гэтым працаўніком міліції, і він, не ведаю, ці то спробував ніяк мене супокоїть, запевнити, каб я не хвалявався, ці ніяк так. Ён, карацей, казав, що сьогодні усіх затрыманих будуть вести у суд після обіду, і що коли ви когось шукаєте, не ведаєте, де ваша близька особа знаходиться, то найлепше у Лідському суді шукати. Есть великая вероятность, что минута сегодня после обеда туди всіх затриманих почнуть возить. Ну і так само міліціян запевнив, що нікого саджати на сутки не будуть, і усім будуть здавати штрафи. Питання, чому він так сказав, наскільки це правда, ну, це велике питання. Може, справді не будуть саджати, тому що, ну, нема місця, нема куди саджати. А може, справді не хочуть зловати народ ще більше. Поглядим. Шчыра дзякую за каментар. На сувязі быў Зміцер Ягораў, кіраўнік аддзелу інфармацыі нашага тэлеканалу, распавядаў пра тое, што адбывалася ў Лідзе. Між тым, гаспадарства, заглядаю да нашых смс-паведамленняў, якія вы пішаце. Дзякую вам вялікі за гэта. Адно з пытанняў, как там в Беларусі з забастовкамі. І сапраўды напярэдадні была інфармацыя, што страйкуюць прынамсі 3 прадпрыемствы. Гэта Жабінкаўскі цукровы завод, завод маргарынавы ў Менску, а таксама завод імя Казлова ў сталіцы. З апошняга прадпрыемства АМОН забіраў працаўнікоў. Аднак, калі спрабавалі працаўнікоў вывезці, адзін рабочы спрабаваў таксама спусціць кола ў машыне сілавікоў, такім чынам перадухіліць затрыманне і вываз затрыманых ужо потым. Між тым, заглядаю таксама на конт страйкаў, заглядаю на тэлеграм-канал Нехта Лайф і чытаю вось такую улётку, распаўсюджваюць у інтэрнэце. Общенациональная забастовка с 11 августа. Не выходим на работу. Законный и безопасный способ протеста. Лукашенко украл наши голоса и объявил себя победителем выборов, наплевав на мнение народа. Мирные протесты недовольных белорусов пытались жестко подавить силовики и военные. Они избивали ногами женщин на глазах у детей и стреляли людям в спину. Убито уже 2 человека. Никаких политических и экономических изменений в ближайшее время не планируется. Мы устали это терпеть и объявляем общенациональную забастовку. Способ протеста, закрепленный в Конституции. За нее нас не задержат, а уволить всех невозможно. Наши требования. Признание Светланы Тихановской новым президентом Республики Беларусь. Освобождение всех политических заключенных. Проведение новых честных выборов. Расклейте эти листовки на стенах своих предприятий, подъездах, остановках и других общественных местах. Каналы с информацией о стране в Телеграм
Нехта Лайф, Беларусь головного мозга і Моя краіна Беларусь. Вось так, спадарства, такую інфармацыю распаўсюджваюць у інтэрнэце на розных тэлеграм-каналах. У прыватнасці тэлеграм-канал Нехта Лайф цяпер ужо мае на дадзены момант 1 410 000 падпісантаў. Спадарства, і ўжо зараз неўзабаве паспрабуем таксама пакажам вам дакладней відэа салідарнасці беларусаў з апошняга часу. Спадарства, вось так, беларусы салідарна выходзяць на вуліцы, нягледзячы на затрыманне. Нагадаю, што ўжо толькі ў першую ноч было затрымана 3000 чалавек у 33 гарадах. За мяжой беларусы таксама не адстаюць у сваіх памкненнях салідарнасці. $1 мільён даляраў сабралі за 4 дні на дапамогу раненым, пацярпелым і рэпрэсаваным у Беларусі. Ужо зараз з намі на сувязі з Берасці наш калега Алесь Ляўчук, які быў нядаўна затрыманы. Алесь, прывітанне, распавядзі, калі ласка, як праходзіла твоё затрыманне, што увогуле як міліцыя гэта ўсё тлумачыла і як яна з табой абыходзілася? Прывітанне, затрыманне атрымалася, як толькі мы прыйшлі на вуліцу Савецкую, дзе яшчэ не пачалася акция. До нас подбегла 6 супрацоўнікаў АМАПу и просто схопили нас и повели. Нам ничего не тлумачили, сказали, вам потлумачить, коли приведут. И вот за все 9 годин, что мы провели в милиции, нам ни разу так и не потлумачили, чему мы тут находимся. Акрамя цябе затрымалі таксама нашу калегу Мілану Харитонову. Скажи, калі ласка... Так, мы разом были. Скажи, калі ласка, вось яны табе нічога не патлумачылі, а увогуле як яны сябе паводзілі? Што вось было ў іхніх жэстах, рухах, як яны да цябе звярталіся? Пасля затрымання ў Мілана да сённяшняга дня сінякі на руках ёсць. Бо я вельмі жорстка схапіў АМАП. Спачатку, калі нас привели ў РАУС Берестейскага району, все было довольно корректно. Нам сказали, разберемся, посидите, коли ласка. У нас провели аккредитацию, сказали, что так, у нас есть аккредитация, нема никаких проблем. Мы нават чули то, что отбывается на улице, нам только просили не подходить до окон. После того, некие 1,5 годины, они так нервово себе почали поводить, забрали у нас технику, все наши особистые речи. 3 години вони нас відвезли у інший РАУС. А коли ми приїхали в інший РАУС, ми побачили, що там вельми шмат хутких, вельми шмат людей. І не хотіли, як це бачили журналісти, нас вернули у той РАУС, який ми спочатку були. І весь цей час ми сиділи у душному такому покойчику, припанічку. І тому чули усі ці вибухи, все, що відбувається. Чули, як милиция сбивая людей, были жудостные просто крики. Люди просто кричали, просто як звери. Я сам бачу збитих людей, некоторым становилось дрянно, выкликали хуткую. А АМАПовцы просто прибегали, сбивали людей, а потом спокойно пили каву.
Алесю, ведаю, што ты быў у арышце, але, можа быць, табе ўдалося вось зараз спраўдзіць нейкую актуальную інфармацыю, што адбывалася ў Берасці напярэдадні, а таксама ўвогуле агулам вось гэтыя дні, таму што ў Беларусі былі перабоі з інтэрнэтам, зараз трошкі інтэрнэт з'явіўся, і нас глядзяць людзі, якія абсалютна ўвогуле нічога у тым ліку не ведаюць, што было ў Берасці. В Берасці 2 апошніх дні былі вельмі жорсткія баі паміж людзьмі і АМАПам. Затрымана вельмі шмат людзей, лік ідзе на сотні. Мне тэлефануюць шмат людзей, якія не ведаюць, дзе сваякі. У міліцыі нічога не кажуць. Я ведаю, што шмат людзей, з якіх затрымана, адвезена у Колбрин, Каменец, тыя месцы, дзе ёсць ічу. Яшчэ шмат людзей яны трымаюць у спортзале Ленінскага раусу. І яшчэ шмат людзей аказалася ў лекарнях. І таму медики просяць прыязджаць і здаваць кроў. Нават такі быў жудасны выпадак, калі жанчына выйшла на галбез, пачала кричаць на МАПа, што вы робіце. Тады яны кінулі ў яе гранату, у яе разбіта галава, яна была ў чыгуначнай лекарні Берасці. Што ж, цяжка гэта чуць, але ведаю таксама, што ўсё ж такі людзі спрабавалі неяк чыніць супраціў такім вось незаконным дзеянням, нейкія барыкады з лавак будавалі, то бок ўсё ж такі людзі былі настроеныя досыць рашуча, каб абараняць свае галасы. Так, людзі настроены вельмі рашуча, і ўжо як раней не будзе, бо людзі вельмі разлаваны. Спачатку яны былі разлаваны за тое, што іх улады кінула падчас каранавіруса, а зараз яны проста бачаць, як бандіты з дубінкамі ганяюцца па раёнах і хапаюць людзей, якія нічым не вінаваты. Учора весь цэнтр Берасці быў перакрыт вайскоўцамі. І таму звычайныя аўтобусы, такія зялёныя, які ездзяць па гораду, прыехалі на ўскрайкі гораду, у прыватнасці у мікрараён Усход, і там яны ездзілі і хапалі проста людзей. Едзе звычайны гарадскі аўтобус, а тут вылетае АМАП з крикамі «Стаять, блядь, суки!» хапаюць людзей. Гэта адбывалася пад маімі вокнамі, і таму гэта было проста жудасна. Нават небяспечна выйсці пагуляць. Дзякую табе, Алесю, за гэтае сведчанне. На сувязі быў Алесь Ляўчук, які разам з Міланай Харитоновай былі затрыманыя АМОНам вельмі жорстка. У Міланы нашай калегі дагэтуль ёсць сінякі. А ў Берасці вось мінулай ночы было супрацьстаянне, былі барыкады мінулыя ночы. Таксама былі бойкі з АМОНам, які прымяняў супраць людзей светлашумавыя гранаты і гумовыя кулі. Спадарства, таксама чытаю пра тое, што з сённяшняга дня ў краіне забароненыя аптовы і рознічны гандаль піратэхнікай паводле пастановы Савета міністраў. Таксама улады, тое, што мы ўжо бачылі раней на кадрах, улады прыбралі стыхійны мемарыял у памяць пра загінулым маніфестанту на Пушкінскай, але людзі зноўку прынеслі свае кветкі. Не ведаю, шчыра кажучы, тут да гэтых хто гэтым займаўся, хто пасмеў прыбіраць кветкі ў гонар загінулага героя беларуса. Цяжка гэта паверыць, што нейкія камунальнікі на такое маглі згадзіцца за сваю нішчымніцкую зарплату. Спадарства, на жаль, зараз пакажам невялічкае такое відэа, кадры пра тое, як сябе паводзяць сілавікі на вуліцах гарадоў.
Вот так. Таня, не беги! Таня! Не беги! Не беги, мы с собакой. Ой, ё-моё! Фу, ты ж на поражение стрелял, блин! Отпустите, он Он не стыдно! Отпустите ребенка! Сел сюда! Пошли дела! Тихе! Просто ехали! Мотоциклисты. Мотоциклист. Вось так себе паводзяць сілавікі. Гаспадарства між тым заглядают у наших смс-поведомлений. Вот что пишут. Здравствуйте, есть предложение. Отслужившим мужчинам, имеющим военную форму, выходить на протесты в ней. Может, смотивирует переход на мирную сторону. Военные с народом. Так само пишут нам карыстальнікі ў тым ліку з Польшчы. Тут на польскай мове я перакладу на беларускую мову. Мае знаёмыя з Беларусі нават не могуць датэлефанавацца да сваіх знаёмых, якія служаць у міліцыі і АМОНе. І яны, то бок амонаўцы і міліцыянты, не начуюць у сваіх дамах. То бок выснова адсюль такая. Людзі з АМОНу і іншых сілаў, гэтак званых праваахоўнікаў, не маюць пры сабе сваіх тэлефонаў і не ведаюць, што насамрэч адбываецца ў краіне. Трэба звярнуць увагу людзям на вочы і на выраз твараў амонаўцаў, бо ім хіба што нешта дадаюць да ежы, таму што яны не выглядаюць нармальна. Я сам калісьці служыў у спецыяльных аддзелах, і, адзінае, што, канешне, у Польшчы. Таму я разумею, пра што гаворка. Вітаю, не падаю сваіх асабістых звестак з увагі на вельмі блізкую сям'ю, вельмі блізкіх родзічаў, якія жывуць у Беларусі. Вось што нам пішуць спадарства смс-паведамленнях. Дзякуй сардэчна за кожнае. Вельмі выбачаюся, што я не паспяваю ўсё зачытваць, але вельмі многа. Зноў-такі паведамленне яшчэ ад аднаго карыстальніка. Польшча падтрымлівае Беларусь. Няхай у суботу выйдуць у Менску 200 тысячаў і прусакоў, то бок тараканаў, не будзе. Таксама ёсць паведамленні пра тое, што якія цяжка спраўдзіць, але улічваючы, што адбываецца цяпер у краіне, гэта выглядае на праўду. Адзін з карыстальнікаў піша: у Воршы збілі і затрымалі 40 падлеткаў па 14-15 гадоў. Таксама спадарства даходзіць да нас інфармацыя пра тое, што міліцыянты і амонаўцы, якія ўжо трэцюю ноч, доўгія гадзіны ва ўсім гэтым амундзіраванні ганяюцца па горадзе, па Менску, па іншых гарадах Беларусі, пачуваюцца вельмі стомленымі і знясіленымі, а таксама здэмаралізаванымі, паколькі іх увесь час абзываюць фашыстамі, іх абзываюць масюкамі, у іх кідаюць камяні, коктейлі Молотава ўжо нават пайшлі ў Менску, а таксама былі некалькі прэцэдэнтаў на відэа, гэта зафіксавана, як машыны, кіроўцаў якіх спрабавалі затрымаць, альбо спрабавалі міліцыянты пабіць там шыбы, шкло.
Кіроўцы проста ціснулі на газ і праз гэта нават не хацелі гэтага спецыяльна, але так атрымалася. І праз гэта збівалі на машынах амонаўцаў, якія былі на праезжай частцы. Таму ўсё насамрэч вельмі і вельмі сур'ёзна. І такім чынам вось яшчэ можам таксама зараз паглядзець відэа, што адбывалася ў горадні, калі ласка. Ужо не ўзаб... Як бандебречка! Як бошники! Як бошники! Прячетесь в костел, то прячетесь. Вы с Богом! Поможите мне, дети! Помогайте! Безбожники, а! Дитя наполохали! Вы их провоцируете своими криками немножко. Сворачивают, разъезжаются с Советской. Гэта відэа з 9 жніўня у дзень, ці выбачаюся, гэта відэа з 10 жніўня, на наступны дзень пасля так званых выбараў. Ксяндзы спрабавалі спыніць затрыманні каля касцёлу і пайшлі на перамовы з сілавікамі, аднак усё роўна міліцыянты выцягвалі людзей з подступаў да касцёлу і пакавалі ў аўтазакі. Бачыце, нават вывелі браніраваныя машыны супраць мірнага народу. Заглядаю зноў да СМС-паведамленняў, што пішуць увидел видео в интернете и на вашем канале. Это просто ужас. Лукашенко не президент. Это банда. Простых людей избивать и крушить автомобили и магазины. Нет слов. США и Европа должны ввести жесткие меры. Такие меркаванні наших гледачоў. І таксама пишут, что зноў у нас нібыта ў Беларусі назіраюцца чарговае адключэнне інтэрнэту. Ну што ж, спадарства, хацеў бы толькі нагадаць вось на момант літаральна, што рабіць, калі у вас няма інтэрнэту, калі ён заблакаваны. Вы можаце ўвесці ў браузер вось такія лічбы, пасля http //, і далей ідуць такія вось лічбы. І у вас у браузеры, нават калі заблакаваны інтэрнэт, павінны з'явіцца тэчкі з назвамі канкрэтных аперацыйных сістэмаў. Найбольш распаўсюджаная аперацыйная сістэма ў Беларусі гэта Windows. Вы націскаеце на гэтую тэчку, спампоўваеце, сцягваеце гэты файл, які там знаходзіцца, і запускаеце. І у вас павінен усталявацца VPN на вашым кампутары. І такім чынам вы зможаце заходзіць у інтэрнэт нават тады, калі ён заблакаваны па ўсёй краіне. Вось, калі ласка, уводзьце гэтыя лічбы ў браузер на выпадак адключэння чарговага інтэрнэту. Што, праўда, многія беларускія сайты адключаныя на ўзроўні даменаў, у тым ліку быў адключаны наш сайт belsat.eu. Аднак усё ж такі інтэрнэт у вас павінен быць. Калі вы гэта ўсё зробіце, што я сказаў, калі увядзеце гэтыя лічбы, потым скачаеце файл для Windows, калі у вас Windows там, ці для Mac, калі у вас Mac, усталюеце VPN, і у вас будзе доступ да сацыяльных сеткаў, будзе доступ да розных іншых сродкаў камунікацыі, каб мы не былі, як у каменным веку, без сродкаў проста для перадачы інфармацыі. І ўжо зараз спадарства таксама спрабую далей звязвацца з нашымі калегамі ў Беларусі. Шмат нам пішуць смс-паведамленняў, у тым ліку, дарэчы, з-за мяжы, Украіна, Волынь, трымайтеся, жыве Беларусь. Таксама пішуць пра тое, што сёння ў Кракаве о 19:00 будзе акцыя салідарнасці з Беларуссю у цэнтры на галоўным рынку, у цэнтры ля помніка Адаму Міцкевічу. Сапраўды, вельмі шмат людзей выходзяць з плакатамі салідарнасці ва ўсім свеце. Учора, дарэчы, пад амбасадай Беларусі ў Варшаве прыйшлі не беларусы раніцай, а палякі з артыстычнай адной такой групы і размалявалі плот амбасады бел-чырвона-белай фарбай. І таксама запалілі бел-чырвона-белыя фаеры на знак салідарнасці з Беларусю, салідарнасці з затрыманымі, а таксама выказвалі свой рашучы пратэст
супраць забойстваў дэманстрантаў на вуліцах. А вядома пра 2 смерці. Першы чалавек, пра яго казаў праваабарончы цэнтр «Вясна», што яго пераехаў аўтазак у першую ноч у Менску. Другі чалавек, пра яго гаварыла ўжо Міністэрства ўнутраных справаў на метро Пушкінская. Вітаю. На сувязі Уладзімір Лунёў, гэта варшаўская студыя. Распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся, што адбываецца, і ведаю, што цябе затрымлівалі, як з табой абыходзіліся. Добрый день. Ну, нас задерживали в районе метро Пушкинской. Там происходили беспорядки. Потом ОМОН начал атаковать людей и побежали. Я как бы был в жилетке пресса и думал, что, ну, как бы прессу они не тронут, но они били всех абсолютно просто. И детей, и женщин, и прессу. Вот. Нас погрузили в автозаки, завезли, я так понимаю, на Окрестино. Я просто сам не из Минска, ну, точно не знаю, но говорят, что это Окрестино. Вот. Там творился ужас, людей избивали и ну, просто методично избивали, чтобы у них отпало всякое желание участвовать в каких-либо акциях протеста. Вот. Также я слышал, как избивали нашего журналиста, я не могу точно сказать, кто это был. Привозили все новых и новых людей. Каждые полчаса, час привозили новую группу людей, и мы слышали, как их избивают в коридоре в приемном, где людей рассортировывают по камерам. То есть вокруг был хаос, кровь, люди кричали от боли и просили их не бить, но никто никого не слушал, и сотрудники внутренних дел себя очень грубо вели и ругались нецензурной бранью. Распавядзі, калі ласка, Уладзімір, а як канкрэтна да цябе ставіліся сілавікі? Бо ты быў у камізэльцы прэса, і іх гэта не спыніла, каб цябе затрымаць. А што было вось яшчэ падрабязней, можа, канкрэтна з табою? Да, я, значит, когда меня задерживали, я кричал «пресса, пресса, пресса», но это их не остановило. Меня замели вместе со всеми, отпинали как следует. А когда приехали на место, я сказал, что они увидели, что на мне жилет пресса, отвели меня в сторонку и сказали ждать. Потом пришел сотрудник и отвел меня в какую-то другую часть двора, где был военный и какие-то сотрудники в гражданском. Записали мои данные, спросили, кто я, что. Со мной был гражданин Украины. Как только сотрудник услышал, что он гражданин Украины, его просто взяли и поволокли к забору и начали методично избивать. Ну, я понял, чтобы остаться целым, я просто не говорил, откуда я. Я сказал, что жилетку прессы я взял у друга. И, ну, я не говорил ничего, я понимал, что меня просто убьют под этим забором. Вот. Потом меня забрали жилетку и отправили как бы с общей массой сидеть. Точнее, не сидеть, стоять. По поводу того, как нас содержали, нас завели в место, там, я так понимаю, нету. И около 80 человек находилось в 20 квадратных метрах. Все стояли с 12 ночи до 12 ночи. 24 часа мы все стояли просто. А друг рядом с другом, не было возможности даже присесть. Люди падали, некоторым становилось плохо, кричали: вызовите скорую. Воду не давали, не кормили. То есть, ну, я вот уже 2 суток не ел, не пил, и некоторые люди там остались, и из-за того, что привозят все новых и новых людей, людей не кормят и не приносят им воду. То есть они там находятся в нечеловеческих условиях, к людям относятся хуже, чем к скоту. Дзякую табе, Уладзімір, за сведчанне. Дзякую табе таксама за твою працу і за твою адвагу. На сувязі быў Уладзімір Лунёў. Прашу, таксама папраўляйся, мы ўсе цябе падтрымліваем. Я думаю, што ўсе нармальныя людзі Беларусі цябе падтрымліваюць. Спадарства ўжо зараз таксама паказваем ланцуг салідарнасці, нягледзячы на ўсе гэтыя рэпрэсіі, людзі працягваюць выходзіць, і ўжо зараз ланцуг салідарнасці не ноччу, а вось зараз днём у Менску на Камароўскім рынку. Калі ласка.
Вось так спадарства адважна выходзяць жанчыны за сваіх мужчынаў, за сыноў, за мужоў, за бацькаў. Адважна выходзяць, каб іх абараняць. Заглядваю таксама до наших смс-поведомлений. Вот что нам пишут. Добрый день. В эфире была озвучена информация, что медики просят срочно сдавать кровь для пострадавших. Если это еще актуально, пожалуйста, повторите. Многие не знают об этом. Спасибо. Еще раз повторяем, что медики просят сдавать кровь, бо есть шмат потерпелых, у тым ліку у стационарах находятся. А уже зараз з нами на сувязі наша коллега Алена Шабуня з Віцебска. Алена, вітаю, гэта варшаўская студыя. Распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся, што адбываецца ў Віцебску? Добрый день. Зараз я знаходжуся ля аблвыканкама Віцебска. Тетяна Северинец запросила туды прийти жанчын, якія неабыякавыя, каб выказаць свой пратэст у аблвыканкаме, каб спынілі гэты гвалт по краіне. Зараз тут вот 7 чалавек, ну я 8-я пакуль што. И мы збираемся ісці на прыём прасіць да старшыні Шаршнёва, але невядома, ці пусцяць нас ці не. Калі не пусцяць, то мы просто пакінем пісьмовую заяву. То бок пакуль што вас яшчэ не дапусцілі да выканкаму. А распавядзі, калі ласка, як у вас там прымаюць? Дакладней, тых людзей, з якімі ты прыйшла назіраць, якія падаюць скаргу? Ну, зараз мы еще просто чекаем людей, які повинны подойти, бо писали и звонили, что еще подойдут люди, и тому мы стоим у чекання, что они подойдут, и как уже идти всем разом. Тому, покуль мы еще не заходили у аблвыканкам и не ведаем, як нас там сустрэнуць. Это будет вядома, думаю, хвілін праз 20. Як уже сустрэнуць, и что откажуць. Алена, нас таксама глядзяць людзі, якія не мелі доступу да інфармацыі гэтыя 3 дні. Распавядзі, калі ласка, што адбывалася ў Віцебску вось у дзень выбараў і ў наступныя дні? У дзень выбараў назіральнікаў незалежных нікога не дапусцілі да назірання. І не толькі да назірання, але да падліку галасоў. Для 45-й школы назиральники, я так хвалюсь, просто я не могу уже, мне от этого идем, скажу широ, нервы все-таки сдают. И назиральники, те назирали на выборчих участках для 45-й школы, и они хотели дочекаться выниковых протоколов. У 20:01 школу окружили амаповцы, и их похапали усіх. То есть безмежжа было такое, что у тую ночь с 9 на 10 жніўня у Віцебску докладно еще и так и невядомо, колькі людей схапили, бо докладно, было больше за 100, это докладно, и сярод тых, кого схапили в эту ночь у першую с 9 на 10 был наш коллега Слава Лазаров, Змитер Казакевич. По незразумелым причинам некоторых там просто выпускали, у тым ліку выпустили Славу Лазарова раніцай. Дмитра Казакевича осудили, про 2 суток осудили на 10 суток еще дали. И об тым, як утрымліваюць у ИЧУ, это просто жах. 4 на 4 метры помешкання, туды запихнули 50 человек. Зразумела, что сядзець там не было як. Люди стояли, усю ноч яны стояли. Некоторые нават, те, якія смаляць цыгареты, яны смалілі там, дыхаць было нечым, і пры тым, што супрацоўнікі ИЧУ не прымалі перадачы, кажучы, што зараз у нас ковід, і таму нельга. Не пускалі на выбарчыя ўчасткі незалежных назіральнікаў, спасылаючыся таксама на ковід. И тут яны у помешкании на квадратный метр 3,5 человека запихивают. Просто, это жах. У ночь с 10 уже на 11 так само больше 100 человек похапали и посадили у ИЧУ. Многих осудили, многим дали по 10, по 8, по 7 суток арешту.
Вот. І зараз ми заходимо у облвиконкам, і зараз Тетяна Северинець спробує потлумачити, чому і куди ми йдемо. Зараз ось поглядимо, що тут буде. Як відреагує супрацовник, який тут на виході дежурить. Щиро дякую тобі за коментар. Думаю, після тобі розповіду, може, про 30 хвилин, тоді я змогу вийти знову на розповісти вам, що тут було, як. Дякую сердечно. На сувязі була Алена Шабуня з Віцебська, яка розповідала, як, власне, що відбувається у гэтым паўночным беларускім горадзе, а таксама, што сёння жанчыны пайшлі ў выканкам са скаргай на вось гэтыя фальшывыя выбары і са скаргай на ўсё гэтыя дзеянні, якія апошнім часам ўсё больш нагадваюць некую ваенную хунту. Лукашенко і так быў апошнім дыктатарам Еўропы, а цяпер гэтая дыктатура ўжо не проста палітычная дыктатура, гэта па сутнасці ваенная дыктатура, тое, што мы бачым на вуліцах гарадоў. Калі ездзяць БТРы, ездзяць БМП, броняваныя нейкія машыны, калі страляюць у людзей гумовымі кулямі паўсюль без разбору, калі на балконы закідваюць шашкі дымавыя і светлашумавыя гранаты. Вось да чаго давёў краіну чалавек, які даўным-даўно не павінен быць ва ўладзе, бо ва ўсім свеце гэта нармальна, што адзін прэзідэнт можа быць максімум 2 тэрміны. Максімум, больш не можа, нават які б ён добры не быў. Тут бачым сітуацыю з участкаў, дзе ўсё ж такі нармальна палічылі галасы, дзе не фальсіфікавалі пратаколы. Ціхановская выйграла гэтыя выбары ў першым туры. Гэта ўпершыню ў гісторыі сучаснай Беларусі, каб нейкі чалавек сумленна выйграў выбары ў першым туры. Нагадаю, што нават Лукашенка, паводле вынікаў афіцыйных 1994 года, калі ён быў на піку папулярнасці, не змог выйграць выбары ў першым туры. Ён іх выйграў у другім туры. І гэта ўвогуле вельмі цяжка, каб дзейны кіраўнік краіны выйграў выбары ў першым туры. Гэта здараецца досыць нячаста ў нармальных краінах, бо заўсёды любую ўладу ёсць за што крытыкаваць. А ў Беларусі увогуле гэта проста смешна. Ніхто не верыць у гэтыя лічбы, у гэтыя 80%, якія Лукашенко сам сабе прызначыў. І вось таксама чытаю паведамленне. Живу в Варшаве. Это смс-ки нам пишут. Живу в Варшаве. Очень жаль наших людей. Мои родители работают на государственном учреждении в Бресте, и их силой с милицией вынуждали голосовать за Лукашенко. Очень страшно за своих родных и близких. Вот гаворка аккурат адкульна вот гэтыя голосы были за Лукашенко, которые недзе нават дзе сумленна палічылі. Лукашенко набіраў недзе адсоткаў 15, 20, 25. Хаця тут, вядома, гэта бюлетэні, якія разам з датэрміновым галасаваннем, а гэтыя ўсе 5 дзён датэрміновага галасавання ніхто там нічога не мог кантраляваць, што адбываецца. Вось так яно ўсё і адбываецца. Спадарства, паспрабуем зараз яшчэ раз злучыцца з калегамі нашымі, якія працуюць у розных гарадах Беларусі, каб яны з першых вуснаў распавялі, што адбывалася сёння ўначы, што адбывалася ў мінулыя дні. Ужо зараз будзем звязвацца і будзем спрабаваць тэлефанаваць нашым калегам, якія адважна працуюць. Часам вуліцы беларускія ўжо пераўтвараюцца ў палі бою, дзе міліцыя ўжывае светлашумавыя гранаты і гумовыя кулі. А людзі, мірныя людзі, якія хочуць абараніць сваё права змяняць уладу нармальным канстытуцыйным спосабам, яны у адказ на гэты гвалт вымушаныя проста абараняцца, вымушаныя кідаць камянямі ў міліцыянтаў, вымушаныя кідаць нават коктейлі Молотова, запускаць туды салюты ў шэрагі АМОНу. А таксама былі ўжо нават некалькі выпадкаў у сталіцы, дзе амонаўцаў проста збівалі на машынах. Калі яны лезлі да машынаў, спрабавалі пабіць людзям шкло, кіроўцы не вытрымлівалі, здавалі нервы, давалі газ на поўную і проста збівалі амонаўцаў, якія былі на праезжай частцы. Вось так гэта ўсё выглядала. Спадарства, таксама чытаю інфармацыю з тэлеграм-каналаў. Вось што піша тэлеграм-канал «Беларусь головного мозга». Мы недавно показывали вам відэа пра тое, як адважна людзі ў белым сталі на Камароўцы ў светлы дзень. Там сотні людзей у ланцугу.
А міліцыя прыйшла і просіць разысціся удзельніцаў флэшмобу. Ну, зрэшты, нічога новага. Таксама паведамляе гэта тэлеграм-канал Беларускага галаўнога мозга, што ёсць інфармацыя о забастовке, прочитаю по-российски, есть информация о забастовке на южном рынке в Гродно. Люди приехали на свои места и не стали начинать работу. Некоторые работники остались бастовать, некоторые просто отказались открывать свои точки и уехали домой. Таксама читаем вось интернет-поведомление у телеграм-канале Нехта Лайв. Общенациональная забастовка. С 11 августа не выходим на работу. Законный и безопасный способ протеста. Лукашенко украл наши голоса и объявил себя победителем выборов, наплевав на мнение народа. Мирные протесты недовольных белорусов пытались жестко подавить силовики и военные. Они избивали ногами женщин на глазах у детей и стреляли людям в спину. Убито уже 2 человека. Никаких политических и экономических изменений в ближайшее время не планируется. Мы устали это терпеть и объявляем общенациональную забастовку. Способ протеста, закрепленный в Конституции. За нее нас не задержат, а уволить всех невозможно. Наши требования. Признание Светланы Тихановской новым президентом Республики Беларусь. Освобождение всех политических заключенных. Проведение новых честных выборов. Расклейте эти листовки на стенах своих предприятий, подъездах, остановках и других общественных местах. Каналы с информацией о стране в Телеграм. Нехта Лайв, Беларусь головного мозга и Моя краіна Беларусь. Спадарства. Мінулай ноччу у горадні БТР урэзаўся ў аўтамабіль, у якім ехала сям'я. 5гадовая дзяўчынка таксама пацярпела. Вось вам кадры дзіцяці з гэтай машыны. Уся акрываўленая. Была інфармацыя, што была патрэбна неабходная аперацыя. Бацьку дзяўчынкі і міліцыянты забралі, а маме патлумачылі, што это вы самі во всем вінаваты. Яны ехалі ў БТР, у краіне не аб'яўлена ваеннае становішча афіцыйна, з якіх перагоў, як то кажуць па-беларуску, увогуле. Ваенная тэхніка нешта робіць на вуліцах нашых гарадоў. Без аб'яўлення ваеннага становішча, без нападу нейкіх знешніх сілаў, куды ідуць нашыя падаткі? На калечванне нашых людзей, нашых дзяцей. І тут вось пытанне, канешне, ці будзем мы, як грамадзяне Беларусі, гэта ўсё далей цярпець, і якой будзе краіна пасля гэтага ўсяго, таму што бачна, што вельмі моцна ўсё ж такі людзі працягваюць выходзіць, працягваюць супраціўляцца міліцыі. Ёсць таксама паведамленне, што міліцыя дэмаралізаваная, што яны стаміліся, яны 3-ю ноч ганяюцца па гарадах Беларусі, ездзяць туды-сюды, нехта выходзіць у адным раёне, туды прыехаў ОМОН, людзі хаваюцца, ОМОН не ведае, што рабіць, і паведамленне па рацыі, што трэба ў іншыя раёны ехаць. Яны ў гэтым усім мундзіраванні бегаюць па начах, нармальна не могуць жыць. Вот цікава, што ім, дарэчы, сем'і і што іхнія маці гавораць ім, якія павінны таксама за сваіх дзяцей хвалявацца. Што яны ім гавораць, калі у іх кідаюць коктейлі Молотова, іх б'юць камянямі, дубасяць таксама дубінкамі, спрабуюць абараняцца мірныя людзі ад вось гэтых ад гэтага гвалту міліцэйскага. Колькі это ўсё працягнецца? Бачым, што сёння ўлады раніцай былі вымушаныя ўключыць інтэрнэт, таму што без інтэрнэту сучасная краіна цяжка функцыянуе. Цэлыя галіны гаспадаркі завязаныя на інтэрнэт. І тое, што вось улады адключалі інтэрнэт гэтыя ўсе дні, гэта велізарныя убыткі для бюджэту, таму што краіна з адключэннем інтэрнэту губляе мноства грошай кожны дзень. Спадарства, таксама вельмі важная інфармацыя, яшчэ раз хацеў бы нагадаць пра тое, як можна ўключыць інтэрнэт, калі ён заблакаваны ў вас. Вам дастаткова зайсці ў браузер і ўпісаць вось гэтыя лічбы. http:// і далей вось гэтыя лічбы. 135.181.47.40. Там з'явяцца тэчкі з назвамі аперацыйных сістэмаў. Найбольш распаўсюджаная аперацыйная сістэма ў Беларусі гэта Windows. Вы на яе клікаеце, сцягваеце файл, усталёўваеце на кампутар VPN. І такім чынам, нават пры заблакаваным інтэрнэце у вас павінен быць доступ да сеціва. Некаторыя сайты ў Беларусі і так заблакаваныя на даменным узроўні. Напрыклад, сайт Белсат.eu.
ён заблакаваны на тэрыторыі Беларусі цяпер. Аднак сацыяльныя сеткі, іншая інфармацыя, Telegram, усё гэта будзе магчыма паглядзець, калі будзе ўстаноўлены VPN. Таму, спадарства, заахвочваем вас усталёўваць VPN, вось упісваць гэтыя лічбы ў браузер, нават калі інтэрнэт заблакаваны, паводле гэтых лічбаў павінен усталявацца VPN. Распавядайце сваім знаёмым, распаўсюджвайце інфармацыю, што ў Беларусі ўжо трэці дзень ідзе супраціўленне народу уладзе, супраціўленне узурпацыі улады. Распавядайце, гаварыце, не маўчыце. У Беларусі толькі ў першую ноч было затрымана 3000 чалавек у 33 гарадах Беларусі. Гэта афіцыйная інфармацыя Міністэрства ўнутраных справаў. 2 чалавекі загінулі. Першы, паводле інфармацыі праваабарончага цэнтру «Вясна», у першую ж ноч у Менску аўтазак на вялікай хуткасці пераехаў мірнага дэманстранта. Проста пераехаў, і ад гэтага чалавек памёр. Другі чалавек, другая смерць, пра якую вядома, і гэта адзіная смерць, пацверджаная афіцыйна міліцыяй, гэта на метро Пушкінская ў другую ноч, калі было супрацьстаянне з сілавікамі, калі сілавікі стралялі гумовымі кулямі, стралялі, выстрэльвалі светашумавымі гранатамі, стралялі людзям па балконах, которые выходзілі на балкон ці ў вакно і нешта казалі супраць сілавікоў. І вось там загінуў чалавек на станцыі метро Пушкінская. Учора мноства людзей прынесло туды кветкі, нейкія людзі, якія абсалютна не ведаю, што з іхнім сумленнем прыбралі кветкі з метро Пушкінская адтуль. Але сёння зноў людзі туды прыйшлі, зноў нясуць туды кветкі, памяць пра народных герояў не ўціхае. Людзі, якія абсалютна назначна будуць у нацыянальным пантэоне, поруч з вялікімі беларусамі і якія паляглі проста за свабоду для свайго народу. І мне падаецца, спадарства, што вось гэтая кроў, гэтая ахвяра не павінная быць дарэмнымі. Беларусы павінныя вызваліцца, беларусы павінныя жыць годна, беларусы павінныя працаваць законы. І ўжо зараз зноў пакажам вам некалькі кадраў з народных пратэстаў. Гаспадарства, вось так, жорсткае супрацьстаянне з сілавікамі, сілавікі першыя пачалі страшэнны гвалт, абсалютна неадэкватныя дзеянні супраць грамадзянаў, якія проста выйшлі абараніць сваё канстытуцыйнае права праз бюлетэнь змяняць уладу. На ўсіх участках, дзе не былі фальсіфікаваныя бюлетэні, Святлана Ціхановская выйграла ў першым туры. На некаторых, напрыклад, як у Горані, ажно 78% у 32-й школе. Вітаю, гэта студыя тэлеканалу Белсат, Тацяна Нядбай. Распавядзіце, калі ласка, гэта Вітал Ціўчык, распавядзіце, калі ласка, што адбываецца цяпер ля Камароўскага рынку. Ведаю, бачылі кадры, што там была магутная вельмі акцыя салідарнасці. Так, ну толькі што літаральна хвіліну таму усе людзі пачалі рухацца ў бок праспекта Незалежнасці. Я пакуль не бачу, што адбываецца з боку Куйбышева
і чаму людзі пачалі рухацца, але і дзяўчаты ў белым, і сябе, хто іх падтрымліваюць, таксама рухаюцца ў бок процесу незалежнасці, і машыны працягваюць сігналіць. Я думаю, што вы гэта чуеце. Так, чуем, гэта сапраўды такая падтрымка. Усе апошнія дні машыны сігналяць масава у падтрыманні. Ведаю таксама, што там людзі абсалютна мірна сталі ў белыя вопратцы, аднак ўсё адно да іх дачапілася міліцыя. Так, люди стоят у белой вопросы, лежат скрепки от Куйбышева до, прикладно, до дома мебли, лежат скрепки таким шерохом, лежат плакаты, и плакаты так само девчата тримаются в руках так само тримают сердечки, на плакатах написано «Насильно мил не будешь» и «Не жалей, бей, пожалей своего сына». Я не ведаю, як ініцыявалася гэтая акцыя, але ўсё гэта вельмі моцна асацыюецца з метафорай хатняга гвалту, якая ўжо ўжывалася ў дачыненні да сітуацыі і да аб'юза, які, напэўна, жанчыны адчуваюць вельмі моцна у дачыненні гэтай сітуацыі з Лукашэнкам, который спрабуе не адпускаць любімую. То вось я думаю, што гэта калі не з гэтай метафоры акцыя пачыналася, то яна вельмі моцна яе, канешне, падтрымлівае. Спадарня Тацяна, вы сказалі, што людзі ўжо пакінулі пляцоўку ля Камароўскага рынку, аднак усё роўна не зусім да канца разыходзяцца. Так я зразумеў? Так, на ганку Камароўскага рынка стаяць тыя, хто падтрымліваў, а дзяўчаты ў белым працягваюць ісці ў бок праспекта. І, магчыма, тут не бачна ні АМАПа, ні аўтазакаў. Прынамсі, я тут стаю каля фонтана зараз. І думаю, що люди просто рухаються в бок проспекта, каб працягваць сваю акцію таким чином. То бок людзі выходзяць вось у гэтай вопратцы на праспект Незалежнасці ў раёне плошчы Куба-Коласа. Так, тому яны не уцікаюць, а просто змяняюць месца, хутчэй за ўсё. Чуем гэтыя сігналы салідарнасці. Гаспадарства на вашых экранах кадры літаральна паўгадзіны таму сотні жанчынаў у белай вопратцы выйшлі супраць таго гвалту, які адбываецца ў Беларусі. Дзякую вам, спадарня Тацяна, за каментар. Таксама Белсат будзе працягваць сачыць за ўсімі акцыямі салідарнасці ў нашай краіне. Хацеў бы таксама нагадаць, што мы будзем зноў-такі увесь час выходзіць у эфір праз спадарожнік. Праз спадарожнік нас немагчыма заблакаваць, немагчыма. Мы вяшчаем праз космас. І калі ў вас ёсць антэна, дакладней, калі ў вас ёсць спадарожнікавая талерка, тэлевізор і электрычнасць, то вы можаце нас глядзець. У эфіры студыі будуць кожны дзень ад 8 раніцы і таксама ўвечары ад 18 гадзіне. Мы будзем вам паказваць тое, што прасочваецца, ўсю інфармацыю з Беларусі. Таксама распавядаць тое, што ёсць у інтэрнэце, але не ўсе паспяваюць наладзіць гэты доступ да інтэрнэту. Таму мы будзем гэта распавядаць таксама пра спадарожнікавую талерку. Распавядайце сваім знаёмым, што ў Беларусі ўжо трэці дзень, трэцюю ноч ідзе супрацьстаянне жорсткае з міліцыяй, ідзе супрацьстаянне за свабоду супраць фальсіфікацыі выбараў і за адхіленне Лукашэнкі ад улады, што ў Беларусі адбіваюць маніфестантаў, што мноства затрыманых, толькі за одну ноч першую затрымалі 3000 чалавек у 33 гарадах, аднак вельмі шмат сцэнаў, як людзі адбіваюць камянямі, дубінкамі, нават коктейлямі Молотава затрыманых ад міліцыі. Міліцыя дэмаралізаваная, міліцыя стамілася, яна па начах бегае, адлоўлівае людзей, на іх скідваюць нейкія прадметы. Учора ў Менску на Каменнай горцы на міліцыянтаў, якія збівалі Мінчука, скінулі дзверы праз вокны. І дзверы гэтыя, што праўда, не даляцелі да міліцыянтаў, але яны спужаліся і ўцяклі з месца падзеяў. Таму гаспадарства, народны супраціў павялічваецца, распавядайце пра гэта сваім знаёмым. І для таго, каб усё ж такі вось у гэты ключавы час, калі вырашаецца лёс нашай краіны, мы ведалі, што адбываецца. Сёння для вас у студыі працаваў Вітаў Ціўчык. Давайце будзем разам да наступных эфіраў. Жыве Беларусь!
Таня, не беги! Таня! Не беги! Не беги, мы с собакой. Ой, ё-моё! Фу, ты же на поражение стрелял, блин! Да. Отпустите, он Он не стреляет! Руки не ломайте! Отпустите ребенка! Сел сюда! Пошел дела! Просто ехали! Мотоциклисты.